Раздел 10. Таямніца Паўлюка Кагута ўсё ж выплыла наверх. Ды яшчэ і зусім па-дурному. Даверылася Галінка Кахнова малому брату Іларыю. Паслала да Паўлюка, каб паклікаў. Малы прыбег да хаты да Кагутоў, даведаўся, што Паўлюк у гумне мяняе з братамі ніжні вянец бярвёнаў, ускочыў туды ды ляпнуў: «Паўлюцёк, сястра прасіла, каб ты не затрымаўся, як учора». Кандрат з Андрэем так і селі на бервяно. Яшчэ праз імгненне Ілары ўжо ўцякаў, разумеючы, што зрабіў нешта не так, а Кандрат гнаўся за ім, каб распытаць падрабязна. Хлапчук быў, аднак, разумнейшы, чым можна было меркаваць. Шмыгнуў ад дарослага боўдзілы ў лёг, у нару пад магазинам, ды там і астаўся. Кандрат прапаноўваў яму здацца, абяцаў розныя даброты салодкім, аж самому брыдка было, такі ўжо цукар Мядовіч голасам. Малы толькі соп. Кагут са злосці нарваў крапівы і туга запхнуў лаз, а сам, паціраючы далоні, пайшоў у гумно, думаючы, што б гэта ўсё азначала. А калі прыйшоў, браты біліся. «Братам, на дарозе стаў!» — выдыхаў Андрэй. «Не чакаць жа, пакуль вы яе удвох сівую у манастыр паведзяцё!» — соп Паўлюк. Кандрат кінуўся разбараняць і атрымаў ад Паўлюка ў вуха, а ад Андрэя ў сківіцу. Раззлаваўся, насунуў Андрэю, бо той даў першы. І яшчэ ад яго атрымаў. Натхнёны гэтым, Паўлюк нападдаў і пачаў націскаць на Андрэя, пакуль той, адступаючы, не ўпаў за бервяно і не накрыўся нагамі. І толькі тады Кандрат зразумеў, што пакрыўдзілі і яго, і зусім не Андрэй. Схапіў брата за грудкі, кінуў цераз нагу на салому. «Ты з ёю!» — прыціснуў у кут. «З ёю!» — адважна адказаў Паўлюк. «Будзеш?» «Буду!» «Вочы твае дзе былі? 2 гады яна нам дарагая!» Я спачатку і чакаў, ды не чакала яна. Неахвотна ёй 20 год чакаць. «Не зыгуй, не нясі, адступіся!» «Не!» — Паўлюк навесіў Кандрату. І ў гэты час на малодшага наваліўся Андрэй. Біткі біліся моўчкі, сцяўшы зубы. Браты-блізнюкі адчувалі, наругаліся з самага дарагога, што ў іх было. Паўлюк быў у ярасці. 2 на 1. Дык чорта ім дзеўка, спыталі б халеры ў яе. Паўлюка прыціснулі да сцяны. Разважлівы і спакойны, ён мог часам выбухаць шалёнай ярасцю. І цяпер, ведаючы, што яго адольваюць і могуць так налупцаваць, што тыдзень да плота не пойдзеш, ён адчуў у вачах чырвоны туман. Рвануўся між братоў і зняў са сцяны цэп, дубовы біч на адпаліраваным рукамі арэхавым цапільне. «Гэн!» — рыкнуў так, што браты адляцелі. «Сунецеся да яе, заб'ю! Саромеўся вас, а вы з кулакамі! Заб'ю!» І рынуўся на іх. Кандрат быў зарагатаў, але адразу адскочыў. Цэп урэзаўся ў ток ля самых ягоных ног. «Дурыла, ты што?» Але Андрэй з белымі вачыма схапіў ужо другі цэп і бег на Паўлюка. «Гэх!» Цапы стрэліся ў паветры, закруціліся адзін за адзін. Паўлюк вырваў свой. Кандрат непаразумела глядзеў, як браты лезлі адзін на аднаго. Гэта быў ужо не жарт.
і тады ён таксама схапіў цэп. Паўлюк ляцеў на Андрэя, і Кандрат падставіў цапільна і рвануў цэп з рук брата і адкінуў у кут. Андрэй, нібы не разумеючы, наляцеў на іх, падняў цапільна, біч звыкла круціўся ў паветры. Кандрат ведаў: адзін удар і смерць. Скокнуў, схапіў Андрэя за рукі. Тым часам Паўлюк зноў схапіў свой, а заадно і Кандратаў цэп. Кандрат пацягнуў Андрэя за сабою разам з цэпам і спіною прыціснуў Паўлюка ў кут. Не маючы змогі размахнуцца, яны гупалі аднымі бичамі то па сваіх руках, то па чужых спінах. Бичы боўталіся, як язык у звоне, і ляскалі мякка, але адчувальна. Кандрат атрымаў ад кагосьці па галаве, вышэй падковы, захістаўся. І ў гэты момант уварваўся ў гумно азярышчанскі пастух Данька. Гнаў каровы, хацеў папрасіць крэсіва і ўбачыў. «Скачаце?» — з лютым гумарком спытаў Данька. «Танцы?» «Ага», — нічога не разумеючы, сказаў Кандрат. «Ну, то я вам апошні зараз сыграю», — усміхнуўся Данька. «На лён!» І шліхтануў са стрэлам цыганскай пугаю. Ды па ўсіх трох, ды яшчэ, яшчэ, а юц, кноразы, аж кір вам, бараны! Урэшце да ўсіх трох дайшло, ды і жыгала пуга, як гарачым жалезам. Браты адпусцілі адзін аднаго, кінулі цапы. «Ды што ж гэта?» — спытаў белы, як смерць, Данька. «Ах, ёлупы! Ах, вы дрэнь навалачная! Посеркамі яшчэ малых гадаваў! Каб жа ж мне тады атруты было вам даць, каб не паздыхалі вы, калі вас баба бабіла!» Кагуты маўчалі. «І пэўна праз бабу! Я і то бачу! На вёсцы адзін смаляны плот, ды 3 балваны ля яго! Ды ці ёсць такая баба, каб вартая была!» Кандрат урэшце апамятаўся. «Доўжо, лайнік, не чапай бабы! Я яе зачаплю!» — пагрозліва сказаў Данька. «Не ўсё мне па жаўнерках ды ўдовах! Падумаю вось, падумаю! Ды у вас, козлы, і ў цябе, пісклюк, так яе смыкну з-пад носа!» Гожы Данькаў твар быў рэзкі. Нешта ястрабінае было ў вачах. Задрыжэлі бровы. «Браты, ды вы, як пырнік, з адной сувалакі ўсе! А ну, мірыцеся!» Маўчанне было доўгае. Потым Паўлюк цяжка ўздыхнуў. «Я вінаваты, Кандрат. Вінаваты, Андрейка». «Чорта нам з таго!» — сказаў Андрэй. «Я сказаць хацеў, духу не хапіла». «З табою яна хоча?» — глуха спытаў Андрэй. «Але не хацеў, браце». Андрэй махнуў рукою. «А, ды што там? Спаў ты, як сумленне раздавалі. Хадзем, Кандрат». Гадзінай пазней, седзячы на беразе, браты ўсё яшчэ моўчкі мачалі рукі ў ваду і прыкладалі да сінякоў і гузоў. Парушыў маўчанне Андрэй. «Ну, вось табе і ну, праспалі. Ды што ж зробіш? Другому бакі намялі. А тут брат усё ж». І Андрэй разгублена усміхнуўся. «Дурні мы з табою, дурні. Адразу б спыталі.
Вось і дачакаліся. Свіння, брат, сказаў на 5 хвілін малодшы. Пад'ехаў такі. Кінь, сказаў Андрэй. Ён добры хлопец. Добры хлопец. Кандрат паліваў вадою гус. Як даў, то я аж 7 касцёлаў убачыў. Ганьба цяпер! Божа ж мой! Праляпалі мы з табою, браце, сумна усміхнуўся Андрэй. Адно нам з табою суцяшэнне. Быць нам старымі кавалерамі ды чужых дзяцей глядзець. Добра, што хоць не міне нашай хаты тая нявестка. І дзеці будуць, кагуты. Ён усміхнуўся, але Кандрат разумеў, як брату дрэнна. І хоць Кандрату таксама было так, што аж сэрца сціскала, ён пажартаваў. Ну не, у адной хаце я з ёй не змагу. Тут, братка, нам з табою або дзяліцца з бацькам, або пабязьмене ў рукі ды да корчака. Твар у Андрэя быў спакойны. Толькі хадзіў пад скурай Адамаў яблык. Нездарма, брат, Адам яблыкам падавіўся, казаў Кандрат, з усёй сілы хочучы развесяліць брата. Урэшце, чорт яго ведае. Можа, мы яшчэ з табою радавацца будзем, скакаць кожны вечар, што яе не ўзялі. Вось пачакай, трапіць ён у гэтыя жорны, ды да нас і скардзіцца прыйдзе. А мы яму, вольныя казакі, чарку, ды другую, ды ў вуха. Што ж, сказаў Андрэй, да корчака, дык да корчака. Сабіна Марыч шукала сустрэчы з Алесем. Пецярбург, а потым Вільня не памаглі ёй. У Вільні яна кідалася, а потым адшукала Вацлава Загорскага і наведвала яго ледзь не кожны тыдзень. Прыносіла яму цукеркі і садавіну, пытала, як жыве, як вучэнне, што піша брат. 11гадовы Вацлаў успрымаў усё як належны знак павагі і любові асабіста да яго. Яго, шчасліўца, сапраўды любілі ўсе. Так было ў Загоршчыне, так было і ў Вільні. І таму ён і яго кампанія сустракалі маладую вясёлую цётку радасна, загадвалі дзядзьку ставіць самавар, варыць каву, даставаць прыпасы. А потым ішлі разам з ёю гуляць на гару ці ў парк. І Сабіна дадала сваёй дабрыні ў чалавечую пяшчоту, якая ледзь не з нараджэння абмывала малодшага Загорскага. І Вацлаў пакрысе прымірыўся з смерцю маці. Яго, як і Алеся, заўсёды абкружалі сябры, якія рыхтавалі ў яго ўрокі, разам з ім сваволілі і падхарчоўваліся. Сабіна разумела, гэтыя хлопцы частка Вацлава. Вацлаў частка Алеся. І таму яна пастаралася пасябраваць з імі і дабіцца іхняй прыхільнасці. Малодшы Загорскі паехаў у Вільню па пратэкцыі у 6 год. Паколькі яму належала толькі палова капіталу, Вежа вырашыў хутчэй вывучыць яго, а потым паслаць вучыцца ў Германію на інжынера-дарожніка. Там чалавек канчаў вучобу не са ступенню магістра або бакалаўра, а са ступенню доктара. З гэтай ступенню ахвотна прымала для падрыхтоўкі Англія. Вацлаў павінен быў скончыць падрыхтоўчы курс у кагосьці з кембрыджскіх прафесараў, прайсці практыку на англійскіх чыгунках і вярнуцца ў імперыю адным з майстроў сваёй справы, пасля чаго ўсё жыццё ён будзе чалавекам. Дзед спяшаўся, яму трэба было ўзняць і гэтага.
Цяпер Вацлаў быў у 6 класе, але не здаваўся за маладым для яго. Быў, праўда, таннейшы за равеснікаў, але такі спрытны і моцны, што ў крыўду не даваўся. А чытаў так шмат і меў, галоўнае, столькі кніг, што з ім сябравалі і сямікласнікі. Вясёлы, рухавы, як жывое срэбра, дзіўна дасціпны для такога ўзроста, заўсёды гатовы нацягнуць нос начальству і пры гэтым сяброў выгарадзіць і самому не папасціся, ён быў агульны улюбёнец. Жанчыны здзіўлена глядзелі на яго на вуліцы, думаючы, які ж ён будзе, як вырасце. Вацак сапраўды быў прыгожы. Валасы хвалямі, як у Алеся, вочы шэрыя, але ў блакіт, рот з прыемнай, трохі хітраватай складкай, толькі і грызці яму арэхі і жарты. Бровы ганарыстыя і добрыя. Увесь ён быў ад Загорскіх і адначасова ўвесь свой, асоба. Загорскія ўвогуле рана развіваліся разумова, і гэты не быў выключэннем. Прыйшоў у гімназію зарана, ды і тое, вымушаны былі яго перавесці праз 1 клас, не было чаго яму рабіць. Калі Сабіна ішла з хлапчукамі па вуліцы з ганарыста закінутай галавой, не было, напэўна, ніводнага чалавека, які не звярнуў бы ўвагі на гэтую кампанію. Грэбень залацістых валасоў, вільготныя, як зялёныя каменьчыкі ў расе вочы, уся няўлоўная яшчарка, струменьчык вадкага малахіту, якога не бывае на зямлі. Вакол Вацлава сабралася, акрамя іншых, ядро чалавек у 7. 3 сямікласнікі, 3 хлопцы з 6 класа, 1 пяцікласнік. Сямікласнікаў звалі Алесь Міладоўскі, Юлян Чарноўскі і Цітус Далеўскі. Апошні быў з небяспечнай сям'і, але ледзь не самы сціплы і добры з усіх. Глядзеў на Сабіну з адданасцю, хлапечым абажаннем, танюткі, гарачы, як агеньчык, юнак, вельмі ў чымсьці падобны на Вацлава. Гэтыя шмат ведалі пра Алеся, чулі трохі пра Віктара з Кастусём. Але ці не найбольш звяртаў на сябе ўвагу аднакласнік Вацлава, невялічкі расточкам, трохі цельпукаваты шляхцюк. Аб ім па сакрэце Вацлаў сказаў Сабіне: «Ведаеце, ён у 5 быў 2 год. Не падумайце, ён вельмі разумны, але хваравіты і бедны, і часта думае там, дзе думаць забаронена, у касцёле, у класе. Яму ёсць аб чым думаць, а яго падловяць і злуюцца, і смяюцца часам. Я над ім апякуюся, і заўсёды яго выстаўляю з лепшага боку. І хлопцы пачалі паважаць, а я з ім яшчэ гімнастыкай займаюся, і ён стаў зграбнейшы. Трохі смешны, лабасты, але худы ў шчоках і востры ў падбароддзі, гэты хлопец наіўна цікаваў на свет вузкімі, як шчылінкі, глядзелкамі, якія нібыта толькі што прарэзаліся. Смешнае, сімпатычнае барсучаня. Звалі яго Франц Багушевіч. Быў ён значна старэйшы за Вацлава, але Сабіна не сумнявалася, што словы аб апякунстве не хлусня. Адзін не ведаў добра моваў, акрамя сваёй, ды яшчэ, як гэта часта бывала ў беларускіх фальварках, падпсутых рускай і польскай. Другі, як помніў сябе, аднолькава валодаў 6. Адзін чуў размовы аб выгодным у гэтым годзе ячмені, бровары павялічылі закупкі, і аб горшых, чым у папярэдняга, казанях новага ксяндза. Другі з дзяцінства ведаў, у чым непрыдатная для умоў Беларусі аграномія Лібіха
і як менавіта развівалася красамоўства з часоў Цыцэрона і да нашых дзён. І яны былі аднакласнікі. Не было ніякага дзіва ў тым, што адзін, які цягнуўся да ведаў, прывязаўся да таго, хто ведаў больш, хай сабе ён і быў малодшы. Не было ніякага дзіва, што малодшы цягнуўся да старэйшага, які валодаў адным несумненным веданнем, якога не набудзеш з кніг. Як менавіта даводзіцца на кожным кроку змагацца за сям'ю, за фальварак, за зямлю, за сваю годнасць і як выкручвацца з лап мацнейшага. Веданне Франца было таксама безумоўнае і вартае, веданне жыцця і бяды знізу. Акрамя таго, Сабіна бачыла яшчэ адно. Франц дазваляў апекавацца над сабою. Бачыў, што сам ён па ўмовах жыцця атрымаў трохі спознены разумовы розвітак, бачыў, што яму выгадна сябраваць з малодшым, бо той дае яму грунтоўныя і значна больш патрэбныя веды, якіх не магла даць гімназія, усе яе настаўнікі. Настаўнікі давалі ўсім сістэму, а веды іхнія былі ў значнай частцы шкодныя і сухія. Вучні з найбольш разумных адчувалі, што свет, які адкрываюць ім настаўнікі, арганічна чужы і непрымальны для іх свет, і будавалі падсвядома супраціўляючыся свой свет, у якім яны адчувалі сябе ўраўнаважана і гарманічна. У вышэйшай ступені валодаў гэтым уменнем ствараць сваё малодшы Загорскі. І Франц адчуваў, што ён павінен быць з ім, пакуль у яго самога яшчэ няма гэтага беспамылковага інстынкту адрозніваць ману і праўду, чужое і патрэбнае, смецце і золата, тыранства, прыкрытае прыгожымі словамі, і яснае разуменне таго, што такое свет і якое месца займаеш у ім ты. Багушевіч ляпіўся да гэтага вундэркінда яшчэ і таму, што непрыкаянае дзяцінства навучыла яго разы назаўсёды цаніць сапраўднае сяброўства і няздрадлівы клопат сябра аб табе, шчырую чалавечую справядлівасць і дабрыню, і жаданне, каб ты быў разумнейшы за ўсіх, каб ты быў спрытны, каб шмат ведаў, каб цябе паважалі. А Вацлаў іначай сябраваць не мог, як і старэйшы брат. Ёсць у мяне, павінна быць і ў цябе. Здохну, а аддам апошняе. Гімназія рабіла з рамантычна ўзнёслых, летуценных і справядлівых падлеткаў будучых тайных саветнікаў, пшутаў, снобаў і барычаў, і Франц разумеў, што ён павінен трымацца таго фарпосту чалавечнасці, які хаця і па-юначаму, але змагаўся з гэтым, і перш за ўсё Вацлава. А душа ў яго была і неабыякая. Яна толькі пачынала развівацца, але ў глыбінях сваіх даўно ўсё разумела і абяцала далёка пакінуць за сабою многія і многія душы. Сабіна аднойчы злавіла на сабе ягоны позірк. Хлапец глядзеў сваімі вузкімі вочкамі, і былі ў гэтым позірку цяжкаватая дапытлівасць, розум і адвечная, амаль не ад чалавека, прага праўды. Успамінаючы дабрадушныя вочы юнака, Сабіна кожны раз уздрыгвала. Ёй здавалася, што гэты чалавечак раптам спасці гусцю яе. Гэтым пакуль што не мог пахваліцца ніхто. І толькі яна сама ведала, хто яна. Ведала, што яе іранічнасць і яе розум толькі сродак для таго, каб прыкрыць просты факт уласнай абыякавасці да жыцця. Яна не жыла. Яшчэ з інстытуцкіх часоў. Пансіённая сістэма забівала дваяка і не магла
дзякуючы сваёй пачварнай і ветліва-халоднай бесчалавечнасці, не забіваць. Можна было зберагчы нешта адно — цела або душу. Пазбягалі гэтага адзінкі. Адных яна забівала фізічна. Божа, якія жахлівыя ледзяныя калоны, які холад у дартуарах. Я не магу, я хачу на Дняпро, у Ліпецк, у Кіяў, на манастырскае падвор'е, дзе заўсёды спыняецца маці і дзе грэцкія арэхі падаюць з дрэў. Я хачу на мелавыя данскія горы, дзе вясною жар тюльпанаў. Як халодна! Чаму я не магу гаварыць, як гаварыла? Чаму я не магу дазволіць сабе маленькі водгук «з», амаль нячутны у слове «дзень»? Я не магу іначай. Мой рот не так створаны, і я ж не буду актрысай, каб вымаўляць чыста. Такія плакалі па начах, пачыналі кашляць або прагна лавіць пах каменна-вугальнага дыму і нафты. Наступала бязлітасная зялёная немач, хлароз. Другія, мацнейшыя, сціскалі душу ў далонь, каб выжыць. Гэтыя калоны — мармур? Дзякуй, мадам, спаць у холадзе здаравей. Імператар Душка, мы бачылі яго на акце. Я выпраўлю сваё вымаўленне, дзякуй вам. Мужчыны, гэта брутальна. Толькі тут я зразумела сапраўдную вартасць добрых манер. Гэта не нахабства ў маіх вачах, мадам, гэта пачцівасць, не злуйцеся. Такія выходзілі з інстытута здаровыя і усмешлівыя і дабіваліся поспеху, таму што ненавідзелі свет і людзей і адна адну. Выходзілі са знявечанай, зламанай душой, з разважліва-халодным сэрцам, з той абрыдлівай бабскай подласцю, якая ў 100 разоў горшая за подласць мужчынскую. Выходзілі, гатовыя ісці цераз трупы. Бедныя душы. Свет быў варожы і халодны, але ўсё ж яна, як кожная жывая істота, не хацела ледзянець і шукала паратунку. І паратунак з'явіўся. А гэта быў ягоны брат. Яна вырашыла ехаць. Хлопцы раптоўна сталі ёй чужыя. Апошнія дні яна таксама сустракалася з імі, але ў душы адчувала хутчэй адсюль. А яны жартавалі пры ёй, спаборнічалі ў дасціпнасці і рыцарстве, смяяліся, кідаліся думкамі. Цёмнымі вачыма глядзеў на яе Цітус Далеўскі, трымалі паядынак Юллян і Алесь. Вацлаў перадражніваў Гедыміна, ідыёта Салаўёва і ханжу Баршчэўскага, як яны гавораць вясною аб выніках іспытаў і неабходнасці трымаць гімназістаў у ёжавых рукавіцах, і як кожную хвіліну адхіляюцца, пачынаючы абгаворваць паненак, што праходзяць пад вокнамі. І дабрадушна глядзела на іх толькі што прарэзанымі вачыма барсучаня, што прагнула праўды, Франц Багушевіч. Падрастала другая змена паўстання. Яна сама не ведала, што з ёю. Ледзь прыехаўшы, пачала пытаць у дзядзькоў аб Алесю. Іван хваліў маладога князя за гаспадарлівасць, але Тодар раптам накінуўся на Загорскага за залішняе патуранне мужикам і ўвогуле за мужикалюбства. Выдумаў сабе цацку, да і важдаецца з ёю, торкае сваёй беларускасцю ўсім у вочы. Гаворыць бы гнойнымі габлямі, нешта растрасае. Не звяртай увагі, сказаў Іван. Сабіна шукала сустрэчы. Паехала да Мсціслава, мяркуючы, што, можа, сустрэне яго там. Мсціслаў ні аб чым не здагадаўся, сказаў ёй, што Алеся ў яго другі тыдзень не было, і калі яна сустрэне яго,
хай кіне яму ў вочы вось гэтую пальчатку, што ён тут забыў, маўляў, калі не заедзе днямі, то дуэль. Чаму ягоную пальчатку, а не вашу? А чаго я сваімі пальчаткамі раскідвацца буду? Пальчатку гэтую Алесь Загорскі не атрымаў. Паехала яна і да хаданскіх, не ведаючы, што яны ў сварцы з Загоршчынай. Але і з гэтай паездкі не атрымала нічога. Хіба толькі зрабіла ўражанне на Іллю, які ўжо быў у роспачы, чакаючы канца сваёй раўбічаўскай эпапеі. Жыла яна ў сваім доме пры бровары, а да дзядзькоў заязджала рэдка, ды прытым была паглыблена толькі ў свае думкі і не заўважыла і другога — частых наездаў гасцей да Івана і Тодара. Ці то яна бачыла іх, але не звяртала ўвагі, а госці былі даволі падазроныя. Прыязджалі хаваючыся, ад'язджалі ўначы, вялі доўгія патаемныя размовы з гаспадарамі. Былі гэта найбольш тыя людзі са шляхты, якія вялі гандаль і шалёна супраціўляліся дзейнасці пана Юрыя, а потым старога вежы. Ім надыходзіла зараз апошняе разарэнне. Выкупу не хопіць і на пашырэнне маленькіх гуд і пільняў. Душ у кожнага 50-60. Зямлю так ці іначай не зберажэш, а грошай не будзе і на тое, каб наняць былых прыгонных. А тут яшчэ багатыры канкурыруюць. А тут яшчэ чырвоныя загорскія рвуць зямлю з-пад ног, падлы, журботнікі над малодшым братам. Ім лёгка тужыць, а паспрабуй патужы ты. Сярод гэтых узлаваных, даведзеных да крайнасці людзей, з'явіўся раптам багаты кроер. Гэтаму не было прычыны хвалявацца, жыў бы і без прыгону. Але ён ненавідзеў самую думку аб волі і аб тым, што ён не будзе мець фізічнай улады над людзьмі. Акрамя таго, ён баяўся. Баяўся войны і Корчака, якія гойсалі па пушчах і з якімі нічога не мог зрабіць Мусатаў. Баяўся падпалу, баяўся таго, што хлопы сталі нахабныя, што яны ўсё больш і больш адчуваюць свой гонар. Гэтага баяліся і іншыя. З двух бакоў насоўвалася страшная небяспека. З боку багатых клейнаў, загорскіх, раўбічаў і іхніх заможных 600гадовых збраяносцаў, усіх гэтых Радкевічаў, Кальчуг, Юдэнічаў, з боку турскіх і віцкіх лаўраў, з боку адроддзя магутнага старога дрэва Ракутовічаў, з боку ўсяго гэтага пераплеценага сваяцтвам, традыцыямі і паданнямі клана, які зараз чырванеў на вачах. І яшчэ з боку мужыча, якое адчула сваю сілу і значнасць. З двух бакоў чакала смерць, пагібель, галеча. І таму трэба было бараніцца аж да зубоў. І тут ужо нікому не было клопату, што Кроер і Таркайлы беларусы, Панафідзін і Іваноў рускія, Аўгуст Дзержак паляк, а сабаньскія юнашы і стахоўскія агенчыкі лічаць сябе палякамі. Наадварот, людзі, падобныя да апошніх 5, галасней за беларусаў лямантавалі аб генте альбарутэнус, беларускім паходжанні, аб тым, што яны зжыліся і цяпер больш беларусы, чым гнілыя заходнікі і сацыялісты загорскія. Лямантавалі аб традыцыях і патрэбе скуць мячы на абарону правоў яе спрадвеку чыстага шляхецтва, якое надае высакароднасці і ім. І таму ўсе яны былі кранальна аднадушныя ў патрэбе узняць меч. На вачах складалася арганізацыя, якая сваёй падступнасцю за нейкія 3 гады запаскудзіла ўсю гісторыю Прыдняпроўя
і нават потым мела 2 кароткія рэцыдывы. Пасля забойства Аляксандра і ў 1904 годзе. Складалася самая абрыдлівая за ўсю гісторыю Беларусі грамада, якая каштавала жыцця ледзь не 200 чалавек. Складалася Куга, прыдняпроўская мафія. Дзіўныя справы твае, пане Божа, жартуеш ці што? Палова людзей Куга не чула аб штаце Вірджынія, як і вірджынцы ніколі не чулі аб Прыдняпроўі. І ўсё ж аднолькавыя абставіны нарадзілі амаль у адзін і той самы час 2 арганізацыі, аднолькавыя па сваіх мэтах. Ку-клукс-клан быў арганізаваны ў 1865 годзе. Нават назвы іхнія былі падобныя. Толькі адна была гукаперайманнем лязгату затвора і стрэлу стрэльбы, а другая гукаперайманнем крыку савы. Але за абодвума перайманнямі быў смурод, цемрашальства і жах. Куга існавала вельмі нядоўга і паспела забраць параўнаўча мала ахвяр толькі дзякуючы агідзе мясцовых жыхароў да забойства ў спіну, да змяінага укусу ў той час, калі можна проста і адкрыта ўдарыць у зубы. Яна заўсёды была слабая, і як толькі мінула здранчвенне першага жаху, самі людзі, не вельмі даводзячы гэта да ведама начальства, пачалі лавіць і вынішчаць членаў гэтай грамады як шалёных сабак. Начальства заплюшчвала вочы і на дзейнасць грамады, і на яе знішчэнне. А вынішчалі грунтоўна, не падкапайся. І той, хто пацікавіцца гэтым пытаннем, павінен будзе толькі прагледзець статыстычныя лічбы. За 2 гады на тэрыторыі Магілёўшчыны загінула ад ваўкоў больш людзей, чым за мінулыя 300 год. Прычым чамусьці сярод тых, што загінулі, не было сялян, а ўсё больш шляхта, да 100 душ. Гаспадары 2-3 будаў ці гуд і іншыя такія самыя людзі. Якой мераю дасі, такой і аддадуць. Супраць Кугі выступілі воўчыя братэрствы, аб якіх даволі многа і даволі негрунтоўна пісаў Доўнар Запольскі. Сабіна Марыч не звяртала ўвагі на гэта. Яна шукала Алеся. А скончылася ўсё нечакана проста, і тон іхняй апошняй размовы не пакідаў ніякіх надзей на тое, што для Сабіны можа нешта змяніцца ў лепшы бок. Яны сустрэліся і шмат гаварылі, і яна сказала яму, што свет робіцца лепшы, калі ў ім сустракаеш такіх людзей, як ён. І тады Алесь, нібы раптам зрабіўшыся ведушчым, сказаў: «Не трэба гэтага, Сабіна. Для вас я сусед і друг, як Радкевіч, як іншыя добрыя людзі. Зробіцца дрэнна, паможам. Ваш вораг — наш вораг. Ваш сябра — наш сябра. Вось і ўсё». Яна бласлаўляла Бога, што не паспела далёка зайсці, што не дайшла да апошняга прыніжэння. Я гэта і мела на ўвазе, князь. Я стаўлюся да вас, як да пана Юлляна. Вось і добра. І мне не хацелася б ніколі зрабіцца для вас тым, што хаданскія і раўбічы. Ён разумеў, што гэта ўдар, магчыма, нават лёгкая пагроза. Але ён не раззлаваўся, бо ён упершыню перажываў самае непрыемнае пачуццё, якое толькі можа перажыць мужчына, тое, супраць якога пратэстуе ўвесь яго актыўны пачатак, сутнасць яго паводзін у свеце. Пачуццё гэтае было адмаўленне. Ён бачыў, што ён больш, чым падабаецца Сабіне, што яна яго кахае. Ён ведаў, што ён, вось гэтыя яго вочы, рукі, словы,
Увесь ён звыклы і звычайны для сябе, для яе, усё. Сам сабе ён быў нішто, а для яе быў жыццёва важлівы. Настолькі важлівы, што яна забылася да таго, што ўзяла ініцыятыву ў свае рукі. Ён прывык аддаваць усё, а цяпер не мог аддаць самай вялікай лухты і дробязі, таму што гэтая дробязь быў ён сам, і ён належаў другой. Алесь ведаў, яна не паспела далёка зайсці і радаваўся, што адсек адным ударам усе размовы. Але ён таксама ведаў, што ў думках яна зайшла далёка і цяпер нізавошта гэтага яму не даруе. Такі быў яе склад. Або цеплыня адзіная, што была ў свеце, або вайна. Так, сказаў ён, гэта сапраўды было б непрыемна, асабліва для мяне. Яна здагадвалася і раней, чаму яму непрыемная варожасць з раўбічамі, а цяпер даведалася пра ўсё. Святло пацьмянела. Ёй нельга было жыць без яго. Раней і ў марах, як без каханага. Цяпер, як без недасяжнай і адзіна патрэбнай істоты. У недалёкім будучым, як без ворага. Міхаліна праз няньку Тэклю паведаміла Алесю, што яна зноў трэці раз за гэтыя месяцы, выбіраючы час найлепшага яго настрою, зрабіла спробу пагаварыць з бацькам аб варожасці да Загорскіх. Яна пісала, што гэта цяпер было больш, чым цяжка. Наваколле не ведала, чаму пасля нападу Корчака на маёнтак Раўбіч асабліва змяніў свае адносіны да маладога князя. Алесь нікому нічога не расказваў. Раўбіч таксама маўчаў. Ведалі, што Алесь з табуном прыскакаў яму на дапамогу, а наконт далейшага хадзілі розныя чуткі. То казалі, што Загорскі спазніўся і бандыты ўжо зніклі, падпаліўшы дворныя пабудовы і не забіўшы пана, бо не хацелі залішніх ахвяр і вялікай аблавы. То гаварылі аб тым, што Загорскі ледзь не сапсаваў справы, яшчэ здалёк распачаўшы страляніну, бо трохі баяўся, што было цалкам натуральна. Гаварылі і аб нейкай вялізнай страшнай спрэчцы, выводзілі яе лагічнымі збудаваннямі, у якой нібыта абодва бакі асыпалі адзін аднаго ўзаемнымі абразамі. А хто казаў, што Алесь наогул не даехаў, але ніхто нічога не ведаў. Майка паведаміла, што паспрабавала растлумачыць бацьку ўсё, што хацела сказаць аб плётцы і аб сваіх думках у вялікую ноч, і аб тым, што пан Юры нічога не ведаў, а Алесь і не думаў аб помсце пагардай, а проста сціснуў сэрца, якое заходзілася ад абразы, каб не ліць крыві. Маўчаў, і таму гэта быў подзвіг мужнасці і любові да ўсіх Раўбічаў, а зусім не пагарда, аб чым лепей за ўсё сведчыць тое, што ён аб усім забыў і паскакаў на верную смерць на дапамогу, ледзь толькі гэта спатрэбілася. Размовы, аднак, не атрымалася. Пан Яраш, который ўжо раз спыніў яе і заявіў, што калі яна кіне яшчэ хоць слова пра Загорскіх, ён, хоць ніколі не сказаў ёй нават грубага слова, ні з чым не палічыцца і завязе яе ў манастыр да цёткі ігуменні на дадатковае выхаванне, гады на 4. Алесь, дачуўшыся аб гэтым, паскакаў да Раўбічаў і дзень гойсаў па гаях вакол маёнтка, пакуль Тэклін пляменнік не адшукаў яго там і не папярэдзіў, што з'яўляцца тут небяспечна, бо пан Яраш перахапіў запіску паненкі Міхаліны, падазрае, што перадавала іх Тэкля.
І Тэкля просіць, каб паніч не з'яўляўся, бо яго могуць падпільнаваць, бо Міхаліна амаль у турме, і Алесь можа толькі папсаваць усё і паненцы, і ёй Тэклі. І яна Тэкля абяцае, калі гнеў пана пройдзе, паведаміць Алесю. Загорскі задыхаўся. Хлопчык, мілы, скажы ёй, калі ёй дадуць вольную, я яе да сябе возьму. Хай перадасць адно слова, дзе можна сустрэцца. Хлапчук чухаў адной босай нагой другую. Яна, дядька князь, казала, што есці ёй і так хопіць. Грошы, дзякуй Богу, ёсць. Яна казала, што паненку кінуць не можа, бо той адной зусім дрэнна будзе. Едьце, вы, казала, калі ласка. Загорскі зразумеў, пакуль што нічога не зробіш. Пакуль за Міхалінай і ўсімі, хто верны ёй сочаць, трэба не насцярожваць Яраша і Франца. І ён паехаў да дзеда. Дзед, здаецца, ведаў усё і не ўсё з таго, што рабілася, ухваляў. Падумаеш, маўляў, рыцар бедны, Трыстан Трубадур і Менестрэль, капуста а-ля Правансаль. І нібы жадаючы паказаць Алесю, што ёсць і іншы погляд на рэчы, і таму няхай асабліва не ідэалізуе, літаральна дапякаў яго з'едлівымі, несправядлівымі, але з гэтай прычыны яшчэ больш дасціпнымі разважаннямі аб жанчынах, іхніх адносінах да жыцця, мастацтва, мужчын і поспеху ў жыцці. Бачыў, што ўнук нібыта перастае быць мужчынам і таму свядома прышчапляў атруту. Рыцар бедны і злаваўся, і адчуваў, што яго лечаць, і не мог не рагатаць з такой смешнай злосцю, і так падобна на праўду гэта гаварылася. Ён не ведаў, што дзед ніколі не дазволіў бы сабе гаварыць так, каб яму не верылі. Асабліва ў такой вялікай справе, як надаванне гарту душы ўнука. І Алесь сапраўды адчуваў, што яму лягчэй. Іронія рабіла сваё. Яны гулялі над возерам. Дзед ішоў на дзіва вальяжны і прыгожы, хіба што толькі трохі больш павольна, чым 9 год назад. Гумарыстычныя зморшчынкі ляжалі ля цвёрдых вуснаў старога вальтар'янца. Ты думаў над тым, чаму яны, няшмат разумеючы, так любяць займацца мастацтвам? Таму што ў глыбіні душы пякуча адчуваюць сваю абдзеленасць у гэтым сэнсе. Разумеюць, што тут нічога не зробіш, але хочуць пераканаць мужчын, што гэта не так. Супярэчыце сабе, дзеду. Адкуль жа ў іх тады думкі? Вельмі проста. Ад першага мужчыны, які вучыў іх мастацтву. Ну і трохі, наколькі дазваляў мозг, развінутыя і дэфармаваныя. Так усё жыццё і таўчэ. У жыцці ёй станоўчая маральнасць чужая. Ведае яна толькі адмоўную, сорам. Ну, а ў мастацтве ў яе і адмоўнай няма. Алесь успомніў Гелену. Гэта няпраўда, дзеду. Я кажу пра жыццё. Я і не кажу, што гэта заўсёды праўда. Як пакахае, то для каханага і толькі для яго яна здатная на тое, чаго мільён мужчын не зробяць. На жаль, нельга кахаць усіх мастакоў і паэтаў. Іх многа, ды прытым некаторыя памерлі, а некаторыя бедныя. Хітрае з іскрай вока скосу глядзела на Алеся. Яны, браце, не эстэтычны пол. Грэкі былі не самыя вялікія дурні, калі не пускалі іх у тэатр. Усміхнуўся. Прынамсі, можна было хаця нешта чуць. Нават калі так, яны бласлаўляюць нас на подзвігі.
уся паэзія ад кахання. Скажы, уся пагібель паэзіі ад кахання. Мільтан правільна сказаў сваёй жонцы: «Любая моя, табе і іншым, вам хочацца ездзіць у карэтах, а я жадаю аставацца сумленным чалавекам». На жаль, пераважная большасць людзей аддае перавагу карэтам перад перакананнямі. Зрабіў выгляд, што плюе. Ну, вось і навучыўся. Як, скажы ты, навучыўся? І стыль размовы жаночы пераважная, перавагу перад перакананнямі, Тьфу! Мне здаецца, вы не маеце рацыі. Гожая скрынка не можа быць створана для непрыгожых рэчаў. Дзе ж логіка? Бачыце вы, ад каго логікі захацеў? Ад Бога. Ты што, не памятаеш гісторыі з Валаамавай асліхай? Самая нелагічная гісторыя не толькі ў Бібліі, але і ва ўсёй гісторыі людства. А дзеючыя асобы — стары асёл Валаам, ягоная асліха ды пан Бог. Цмокнуў вуснамі. Ён такі і ёсць. У брудную торбу сакратавай шкуры сыпле золата, у дзівоснай прыгажосці скуры розных там Клеапатр, Феадор і Месалін кладзе вугаль і бруднае смецце. Ды і прытым, хто табе сказаў, што жанчыны прыгожыя? Ну, ведаеце. У жанчын, напрыклад, дрэнная архітэктура. Іхняя архітэктура — гэта Хеопсава піраміда або старажытна-індыйскія ступы. А цяпер архітэктура ўсё больш і больш ідзе да архітэктуры мужчыны. Убачыш, скора будуць будаваць, каб унізе было тонка, а ўгору пашыралася. Чаму ж дагэтуль так не рабілі? Бо не ўмелі. Гэта, брат, складана, каб гмах не губляў цэнтра цяжару, а як мужчына лунаў і плыў у паветры, каб унізе ўвесь праглядаўся праз калоны, а ўверсе быў шырэйшы. Божанька і той ледзь спрамогся, а мы пакуль горшыя дойліды. Усё нас па няўменні да зямлі цягнула. Звужалі, чым вышэй муры, ды кантрафорсамі іх падпіралі. Вусны дзеда смяяліся. За гэтыя новыя, свеженькія, толькі што народжаныя думкі ён падабаўся сам сабе. Мужчына складзены больш прыгожа. Вядома, акрамя мяне, на старасці год. Ну і потым, ён ніколі не лічыць адзнакі рэчамі. Яна заўсёды скажа: «Праменні — гэта галоўнае ў сонцы». Рэдка скажа: «Сонца кідае свае праменні». Гэта толькі адна Яраслаўна дадумалася, ды і то са слоў паэта, і ніколі не скажа, як Данте: «Змоўк сонечны прамень». Браце, нават лепшыя з іх, дзяцінныя і каротказорыя, за што і кахаем, бо нам патрэбна кагосьці бараніць. І спытаў раптам: «Ты чытаў добрых паэтаў жанчын?» Сафо? То я і заўважаю, што ёй усё жыццё была ў цяжар яе жаноцкасць. Але ж паэтэса. Гэта яе такой фет у перакладах зрабіў, без вагання, «Нічто же сумняшыся», — сказаў дзед. Дык, можа, яшчэ з'явіцца? За 3000 год не з'явіліся, а тут з'явяцца. Натура не робіць скачкоў. Немагчыма было з ім спрачацца. Заўсёды ён меў рацыю. Ты, дзеду, зусім як магілёўскі Чурыла Барановіч, не вельмі выхавана сказаў раззлаваны Алесь. Магілёўскі дыяген. З усяго здзекуецца, кпіць ды смяецца. Дзед зрабіў выгляд, што не чуў. Хто такі? Я ж кажу,
губернскі дыяген з дзівацтвамі. У доме вар'ятаў быў. Добрыя дзівацтвы, сказаў дзед, за іх і ўзялі? Не, сапраўды. Ідзе вуліцай і рагоча. Ну, каб гэта ўсіх браць, хто ў нас у краіне на вуліцах рагоча. Алесь толькі рукамі развёў. А дзед ужо казаў далей. Ты не прымай усяго блізка да сэрца. Быў такі ў 12 стагоддзі разумны папа Інакенці III. Напісаў ён трактат аб пагардзе да свету. Трэба табе пачытаць, ды над сім тым задумацца. Урэшце, на што чытаць? Вось паслухай, што ён аб жыцці кажа. Разумны быў. Чалавек створаны на няшчасце не з агню, падобна як свяцілы нябесныя, не з вады, як расліны, а з аднаго рэчыва з жывёламі. Таму і цярпіць роўную з імі долю. Крыніца зла, ягонае цела, што заняволіла сабою дух і стала для яго турмою. Добрыя пакутуюць не менш за злых. Калі не больш, дадаў дзед. Жыццё ёсць барацьба. Чалавек вядзе яе з падобнымі сабе, з натураю, са сваім целам і з д'яблам. Не мінае дня, каб да асалоды не прымешваліся гнеў, зайздрасць, страх або нянавісць. Жыццё не што іншае, як жывая смерць, таму што мы паміраем, пакуль жывём, і лепей памерці зажыва, чым жыць мёртвым. Падумаў. Зрэшты, дурань ён быў, гэты папа. За што і абралі. Шмат займаліся справамі. Прыбылі ўрэшце выпісаныя з Англіі малатарні і насенне. Многія прыязджалі глядзець на іх. Прыехаў і Іван Таркайла. Бегаў вачыма, разглядаючы. Што, толькі сваё малаціць будзеце? І сялянскае? За невялікую плату. Выпішу яшчэ, можа, больш заможныя купяць, а менш заможныя хай бяруць, скажам, у 10. А бабы што ўзімку будуць рабіць? Глупства. Хай ткуць палатніну на продаж. Хай вучацца рабіць сарпінкі, міткаль, промысел будзе. Скора будуць свае 2 аграномы. Таркайла не вытрымаў. А не баіцеся? Чаго? З'явіліся нейкія людзі. Нядаўна за гэтыя рэформы Арсена Стрыбаговіча спалілі. Сына ягонага падстрэлілі. Усё чыста дымам пайшло, і будынкі, і сцірты, і завод. Сын ледзьве чуняў. Вы пра тую кугу? Сказаў Алесь. Куга. Яна і ёсць куга балотная. Куды вецер, туды і яна гнецца. А паспрабуюць на мяне вякнуць. Вылаўлю ўсіх. Ды я хіба што кажу? Адступіў Таркайла. Я і сам гэтых вырадкаў ненавіджу. Сам бы ўсё гэта завёў. Ды пабойваюся. Я, не вы, спаляць. Нядаўна сустрэлі на дарозе лёкая майго Пятра, ды запіску перадалі. І Таркайла падаў Алесю шматок паперы. У левым верхнім кутку было груба намаляванае вока пугача з пяром-брывом. Ніжэй ішлі літары і рваныя ад дрэннай паперы і вадкага атраманту. Бачым, пойдзеш за Стрыбаговічам, возьмеш на пільню па вольным найме людзей, труна, сёння зроблена, заўтра атрымаеш вяроўку, паслязаўтра не павесішся. Праз дзень палім тваё пудзіла на Чырвонай гары ці на іншай высокай. Убачыш, не знікнеш,
чакай савы. І іншым перадай, будзе ім тое ж. Ніжэй быў намаляваны крыж. Алесь усміхнуўся. Дайце мне. Што вы? Ціха сказаў Іван. Ніколі. Дрыжачымі пальцамі схаваў паперку. Заб'юць! Было ўжо так. Ніхто не скардзіцца. У іх, кажуць, у судзе рука. І вам не раю, калі часам атрымаеце. Ну, глядзіце. А атрымаць то я павінен быў першы. У мяне паўсюль па вольным найме людзі. Нават з маіх прыгонных. Я і кажу, сцеражыцеся. І маўчыце, маўчыце, Хрыстом прашу. Падышоў Вежа. Іван нібы надумаў новае. Усё гэта добра, навіны гэтыя. А капітал абаротны скуль? Я дам, сказаў Вежа. Яму дасцё, а ўсім іншым хто дасць? На якія такія шэлегі яны вучыцца будуць? І дадаў. Алесю Юр'евічу з вамі пашанцавала. Са срэбнай лыжкай у роце нарадзіўся. Паехаў. Алесь здзіўлена раздумваў. Нашто гэта яму было? Дапамогі на ўсякі выпадак шукаў. То паможам, як спатрэбіцца. І Алесь махнуў рукою на здарэнне з Таркайлам. Куга, шмуга, лухта якая! У жніўні невядомыя людзі конна вылецелі з пушчы на Вітахмоўскую бурачную плантацыю. 30 чалавек са стрэльбамі. Ніжняя частка аблічча ў кожнага завешана белым муслінам, каб дыхаць. На гэтай дзесяціне першы год рос гонар і крывавы пот Алеся. З вялікімі цяжкасцямі, ледзь не зладзействам і хабарам здабыты з поўдня гатунак бурака залаты з колькасцю цукру да 28% супраць звычайных 16-20. Гаспадарка, дзе рос залаты, належала барону Мухвіцу, генеральнаму дырэктару суполкі Мінерва, і была падвінніцай. Насенне Герман Мухвіц дастаў недзе ў Аўстрыі. Ён быў яшчэ і член адміністрацыйнай рады варшаўска-венскай чыгункі. Таксама ледзь не ўкраў і сцярог, трымаючы зубамі. Чалавека, які здабыў Алесю насенне, выгналі са службы, і давялося ўзяць яго на сваё ўтрыманне. Іншыя служачыя наадрэз адмовіліся гаварыць з Выбіцкім. Вакол залатога хадзілі ледзь не на пальчыках, плацілі мужикам і бабам удвая за апрацоўку кожнага рада. Алесь спадзяваўся, што праз год трэць плантацыі будзе засеяна сваім залатым насеннем. І тут здарылася. Падшалёная куга невядомыя стрэламі адагналі працуючых і пачалі гайсаць па дзесяціне, выбіваючы яе капытамі, як ток. З лесу вылецелі каля 20 фурманак, распаўзліся па плантацыі і пачалі паліваць з бочак сакавітыя зялёныя рады густа салёнай ропай. Людзі пабеглі ў Вітахмо па дапамогу. А пакуль на плантацыю кінуўся Андрэй Пахвіст, аконам сцюдзёнага яра, што выпадкова апынуўся ў Вітахмо. Кінуўся адзін ратаваць. Прыбег і ўбачыў шабаш знішчэння, струмені ропы, цені коннікаў, што лёталі па полі, выгукі, сакавітае храбусценне гічкі, стрэлы ў паветра. Аконама набілі і прагналі з плантацыі. Перадай, будзе навіны заводзіць, прырэжам. Праз гадзіну, убачыўшы, як збоку Вітахмо бягуць са стрэльбамі людзі, невядомыя абсеклі пастронкі і, кінуўшы новыя бочкі разам з калёсамі ў разорах, прыпусціліся ў пушчу. Людзі рынулі за імі, але адтуль ірвануў залп, і гнацца далей збаяліся. Поле было змешанае з граззю тулкавіска.
Алесь ужо назаўтра ўбачыў, што ропа зрабіла сваю справу. Гічаны, там, дзе яны ўцалелі, былі як зморшчаны сухі тытунь. Ён загадаў выкапаць найбольш ацалелыя карані, перанесці пад аранжарэю і даглядаць, як ружы, загадаў шчодра паліваць поле вадой, а можа. Але сродку змагацца з гэтым у аграномаў не было. Ніхто не сее бурак на саланчаку, з неба не ідуць салоныя дажджы. Уратаваць удалося не больш, як 3 каранёў. Залаты загінуў. Рос на радасць сабе, людзям і небу. Тупа ўдзерліся, стапталі, забілі. Так, сапраўды забілі, як жывога. Шкада было яго, як пакрыўджанага дзіцяці, а гэтых... Алесь са здзіўленнем адчуў гэта, ён біў бы доўбняй па галаве за шкоднасць. Шкоднасць бывае розная. Сапраўды, свой чалавек на купалле назнарок шкодзіць. Бярвенне, скажам, па вуліцы раскатае, ці казу для дроў на комін тваёй хаты павесіць, то гэта справа іншая. А часам знойдзецца мяшчанская храпа, асабліва з тых, што пабывалі ў салдатах ці на чыгунцы, то возьме і пажартуе, кветкі патопча або дрэўца выдзера. Такіх, як убачаць, самі б'юць. Жывы звычаю не вінаваты. Вучыся, навалач, вучыся, носам цябе туды, носам! То гэта свавольніка б'юць, а гэтых забіваць трэба. Пахвіст дзёр на сабе валасы. За што? За тое, што кадлуб длугі, а ногі круткія, змрочна казаў дзед. Уцячы не паспеў. Ну мець меж за крыўду. Сволачы! Сцяўшы зубы, сказаў Алесь. Дзед сумна усміхнуўся. А што такое мера добрага ці дрэннага? Шмат у каго кішэнь. Дзеля яе іншы не тое, што бурак, чалавека стопча. Скардзіцца будзем? Спытаў пахвіст. Не, сказаў Алесь. Скінь з вітахмоўскіх мужикоў палову нядоімкі. Прыбаў на цукроўнях вольна-наёмным 6 грошаў на гадзіну. Вартаўнікам стрэльбы, і калі ўбачаць такога завешанага, вусны Алеся жорстка скрывіліся. Хай страляюць яго ў маю галаву. І мужыкі, калі заўважаць, хай страляюць. Правільна, сказаў дзед. То, кажаш, шляхта? Канешне, шляхта, сказаў пахвіст. Гаворка выдае. Ды і нашто мужыкам на добрыя для іх навіны скардзіцца? Ясна, сказаў дзед. Вось мы ім міну і падвядзём. Паглядзяць мужыкі, як за горскім шанцуе, дык глядзіш кагосьці са сваіх і цюкнуць абухом у лоб. А праз тыдзень здарылася яшчэ горшае. Стафан Кагут, старэйшы і пакуль адзіны жанаты з братоў, і Юлян Лапата ехалі на адным возе з Сухадола. Вазілі сёе-тое прадаць. Прадаўшы, купілі чвэрць гарэлкі, узялі з яе па чарцы пад хатняе сала, ды па другой. Астатняе закаркавалі і паклалі пад посцілку. У Кагутовых пачыналі капаць студню 2 майстры. То хоць пры пачатку і не належыць, а напаіць трэба. Няхай не кажуць, што Кагут з куперака. Стафан купіў яшчэ поршнікі для малой. Надта ўжо добрыя былі поршні, як крамныя. Ніз суцэльны, вяршок, як андарак, клятчасты, з жоўтых і сіненькіх скураных лычак, а раменчык, якім зашморгваць, чырвоны, як мак відук. Стафан увесь час даставаў і разглядаў іх, усміхаючыся ў маладыя, густаватыя ўжо вусы, прыемна залацістыя, як у бацькі.
Самы бяскрыўдны з усіх кагутоў, вады не замуціць. Ён быў добры муж і добры бацька. Усе прыезджыя ва ўсіх кнігах хвалілі тутэйшых людзей за тое, што добрыя бацькі і мужы. Але тыя кніг не чыталі, ды і здзівіліся б, прачытаўшы. А як іначай? Малады, дурэй колькі хочаш, хоць у лазу з чаканам ідзі, а жаніўся, тут ужо не. Ехалі дадому трохі вясёлыя. У Стафана таксама быў голас, хоць і горшы, чым Андрэяў. Ён спяваў, а Юллян падцягваў яму густым басам. Былі ў маці 3 сыны на раду. Загадалі ўсім 3 на вайну. Ой, старэйшаму не хочацца, малодшаму не прыходзіцца, а сярэдні меч бярэ, збіраецца, з бацькам з матухнай прашчаецца. Не кусай вусы, мой татка, пры мне, не плач, моя родная матка, пры мне, не плач, моя матухна, пры мне, наплачашся, моя мамка, без мяне, нагалосішся, наплачашся, з сіротамі накугачашся. Чакай, сказаў Юллян Лапата, гэта што? З ляснога вострава, злева ад дарогі, вылецелі на апошніх конскіх жылах 2 чалавекі. Па белых світках ясна было, мужыкі. Не асцерагаючыся нават таго, што конь можа трапіць нагою ў хамячыну, гналі коней як ад смерці. Юллян пазнаў у адным з коннікаў Корчака, другі быў невядомы. Як на скрут галавы, сказаў Стафан. Хто б гэта? Юллян прамаўчаў. Коннікі перасеклі біты шлях сажняў за 50 перад возам. Стафан глядзеў на іх з цікавасцю. Людзі марудзілі, відаць, раздумваючы, куды кінуцца. Лявей ад іх было канапляное поле, а за ім схіл, зарослы меднымі соснамі. Правей хмызы, за якімі ляжаў нізкі на вільготным месцы лес. Там, на ўзлессі, як волат, стаяла магутная сухая сасна. Коннікі, відаць, наважыліся, паскакалі левым шляхам, сцежкаю праз каноплі. Калі воз пад'язджаў да месца, дзе яны перабеглі дарогу, Стафан убачыў, што коні, асядаючы і часам знясілена ссоўваючыся ўніз, ужо нясуць людзей па стромым схіле, што зарос хвоямі. Зніклі. На шляху ляжалі 2 хлапякі пены. Ну, сказаў Стафан, загоняць коней. Змоўч, сказаў Лапата. Не твая справа. З вострава, адкуль выскачылі коннікі, пачуўся пошчак капытоў. Вось чаму, сказаў Стафан, убачыўшы 10 верхавых. На свежых, амаль нязмораных конях коннікі глыталі дарогу ўдвая хутчэй, чым папярэднія, і хутка вылецелі на шлях, сталі азіраючыся. Абліччы былі завешаны белым. «Гэй!» — сказаў адзін. «Не бачылі людзей?» Стафан глядзеў на яго і думаў, казаць ці не. Бадай не варта было хлусіць. Невядома ж, што то былі за людзі. Ды і звязвацца з гэтымі страшна. Але завешаных было многа, а звычай казаў: бачыш, што шмат людзей гоняцца за адным, не памагай. Тое самае казаў і поп, толькі там гэта называлася хлусня ва ўратаванне. Ён вагаўся. «Бачылі», — сказаў Стафан. Лапата аж сціснуўся. Коннікі пад'ехалі бліжэй. Вочы змрочна блішчэлі пад павязкамі. «Куды памчалі?» — спытаў коннік у сінім. «2?» — спытаў Стафан марудзячы. «Але...» «Конна?» «Я вось табе як жыгну!» — сказаў другі з шалёнымі вачыма, уздымаючы карбач. «Чакай», — сказаў сіні. «Гэна,
Як яно, сказаў Стафан. Коннікі, значыць, два. От варона, засмяяўся сіні. Два коннікі прабягалі вярхом, сказаў Стафан. Унічкі туды. Ды не туды, а унь туды. Бачыце, дзе мокры лес. А не туды, шалёны паказаў карбачом на схіл з мядзянымі соснамі. Кінь, сказаў сіні. Што ім на схіле? Правільна, кажа мужик. Там мокры лес, там, відаць, яр. Яны рванулі ў правы бок, але амаль адразу трапілі ў балаціну і сталі яе аб'язджаць. Ты бачыў, сказаў Лапата. Нічога я не бачыў, не бачу і не буду бачыць, злосна сказаў Стафан. Шырокае аблічча Юлляна было бледнае. Ён махнуў рукой. Гані. У гэты момант з пушчы, якраз між сухой хвояй і тым схілам, дзе зніклі Корчак з сябрам, вылецеў коннік. Намётам пагнаў да пагоні, махаў рукою ў бок мядзянага бору. І Стафан здзівіўся. Такое незнаёмае аблічча стала ў Лапаты. Шчокі абцягнуліся, рот нібы праваліўся, моцныя сківіцы дрыжэлі. Маленькі атрад, відаць, спрачаўся. Людзі махалі карбачамі ў розныя бакі. «Дарма!» — тонка крычаў той, што пад'ехаў. «Кажу, часовыя кладкі цераз яр за сабою пабурылі. Скулля вам цяпер, разявакі!» Кагутоў воз імчаўся, хеўра коннікаў рабілася ўсё меншае і меншае. Лапата пашкадаваў, што з ім няма стрэльбы. Той самай, надзейнай, крамянёвай, якая ляжала ў яго на каленях, калі яны раіліся ў чаўнах, а вакол была повень. Таму што коннікі пачалі павялічвацца, вельмі хутка. На хвіліну Юллян адчуў на каленях знаёмы цяжар, адчуў, як левая рука ляжыць на гранчастым ствале, а правая абмацвае звыклы пудовы прыклад, плецены ўрэзаным у драўніну і расплясканым для прыгажосці медным дротам. Ён сам распляскаў яго малатком калісьці на прыгуменні. Быў, помніцца, ясны травеньскі вечар. Юллян скалануў галавою. Вельмі шырокі, але прыгожы рот сціснуўся. Чаго было шкадаваць, калі стрэльбы няма? Коннікі дагналі воз. «Ты што ж гэта, хлоп?» — люта спытаў шалёны. Той, што прыскакаў пазней, спыніў стафанавых коней, некалькі чалавек саскочылі на зямлю і выцягнулі Стафана з воза. «На што казаў?» — спытаў сіні. «Закон, пане», — проста сказаў Стафан. «А я вось табе пакажу закон. Законнікі. Праўды пільна захацелася». Стафана пачалі збіваць. Спачатку кулакамі і карбачамі, потым зваліўшы ботамі. Пыл стаяў над дарогай, хэкалі, таўклі, цалялі выспеткамі ў галаву, якую Стафан закрыў рукамі, у грудзі, у жывот, да якога ён падцягваў і не мог падцягнуць калені. Стафан не крычаў. Рахманы твар, калі ударам перакідвалі з боку на спіну, глядзеў праз струмені крыві непаразумелымі, але годнымі вачыма. Моцныя сківіцы Юлляна хадзілі. Ён спачатку думаў, што абыдзецца 2-3 штурхалямі, але хвіліны ішлі, і ён раптам зразумеў, што Стафана забіваюць. «Давай, хлопцы, давай!» — крычаў шалёны. «Яшчэ пакуль губ! Канчай, калі чвяк будзе!» Юлляна трымалі 2 чалавекі. Ён пачаў круціцца на возе. «Як б'яце!» — крычаў шалёны. «А ну, на глабіцу яго! Ды па нырках яго, па нырках!» 2 завешаныя ўскінулі Стафана нізам жывата на аглабіцу воза. Шалёныя вочы паўзверх павязкі глядзелі весела. Шалёны ўскінуў шаблю разам з похвамі і плазам ударыў. Юллян вырваўся, навярнуў аднаму пад ніжнюю сківіцу, і той як юкнуў з воза. Спалоханыя коні рванулі,
і задняе кола з храбусценнем пераехала скінутаму руку. Той заскавытаў, заенчыў. Шалёная радасць заліла сэрца лапаты. Ён ударыў нагою другога, у пахвіну, ляснуўся на дарогу і той. На крык сіні ўскінуў медведзяватыя вочы. Юллян рыўцом напалову аддзёр з лёстак аглабіцу. Вочы Юлляна і сіняга сустрэліся. І ў гэты момант ветрык адхіліў з аблічча сіняга муслінавае пакрывала. Юллян на нейкае імгненне ўбачыў жорсткія вусны Тодара Таркайлы і зразумеў: гэта канец. Тодар дастаў з-за пояса пісталеты. «Тарка», — сказаў Юллян. Два стрэлы амаль зліліся ў адзін. Юллян Лапата, стоячы на возе, пахіснуўся і, дзіўна заграбаючы паветра рукамі, нібы ішоў купацца па няроўным дне, упаў на Стафана. «Ла», — дакончыў ён. Ён быў забіты напавал. Коні памчаліся дарогай. Шалёны наўздагон стрэліў у Стафана, потым коннікі паскакалі полем у бок ляснога вострава. Апошняя куля трапіла ў бутлю, прызначаную для людзей, якія заўтра павінны былі пачаць біць студню на кагутовай сядзібе. Коні ляцелі, як на злом галавы. Потым, стаміўшыся, пайшлі ступою. Крыві нідзе, акрамя саломы, не было відаць, і кожнаму, хто сустракаўся з возам, здавалася, што гэта едуць з кірмаша смяротна п'яныя. Пад колы капала гарэлка з прабітай пляшкі. Алесь прывёз лекара, калі Стафан быў яшчэ непрытомны, а прытомніў ён толькі на трэці дзень. І толькі раз, на імгненне расплюшчыўшы асавелыя вочы, сказаў не сваім голасам: «Куга!» Лекар аглядаў збітага. Алесь сядзеў у двары на бярвенні і слухаў галошанне Марты. «Закурыць у цябе няма?» — сказаў ён. Марту трэба было неяк адарваць ад гэтага страшнага ляманту, і ён, не курашчы, не знайшоў нічога лепшага. Пакуль Марта пайшла па тытунь, пакуль нацерла яго, пакуль прынесла і пачысціла забытую, на другі дзень пасля вяселля кінутую бацькам кагутом люльку, яна сапраўды супакоілася. Сплёўваючы абрыдлівую сліну, Алесь слухаў, як яна, Марта, убачыла коней, што самі спыніліся ля брамы, як падумала была, што мужы Юллян напіліся, набраліся, як жабы гразі, як з месца кінулася лаяць, і як толькі потым убачыла кроў. Поршнікі ж купіў. Пабівалася Марта. А што гожанькія, што ладненькія. Малая Рагнеда, на якую ніхто не звяртаў увагі, самавольна абула іх і цяпер тупала перад Алесем, чакаючы, відаць, што заўважыць і пахваліць. «Кроў», — сказаў Алесь. А вой, што той крывішчы было, вой-вой. «Кроў», — сказаў Алесь. «Кроў яны прынеслі сюды. Ніколі ў нас так завешаныя не забівалі. Ну што ж, будуць мець кроў». Калі выйшаў лекар, Алесь адвёў яго ў бок. «Баюся, ён не жылец, княжа. Зламалі 3 рабрыны, прабілі галаву, лёгкае зрушэнне мазгоў, некалькі кровазліццяў унутр. Але не гэта самае галоўнае. Баюся, што яму адбілі адну нырку, так што гэта пытанне часу. Ён мне брат, пане лекар. Я чуў. Але вы памыляецеся, калі лічыце, што я раблю розніцу між князем і мужиком. Я лекар, прысяга, княжа. Рота павінен быў бы лекаваць нават тых, якія гэта зрабілі, хаця мне гэта было б цяжка. Якія-небудзь добрыя лекі? Адцягнуць час. А ўрэшце, хто ведае,
можа і ачуняць. Ён здаровы, другі памёр бы, не даехаўшы і дадому. Алесь прывёз з губерні яшчэ 2 лекараў. Зроблена было ўсё, але ніхто не абяцаў вылячэння. Загорскі, калі Стафан апрытомнеў, пытаў у яго, ці не пазнаў ён каго-небудзь з тых, хто напалі. «Што вы», — сказаў Стафан, — «я і зразумець не паспеў, што здарылася». Алесь пакутліва думаў, як жа адшукаць, як адпомсціць, і раптам пачуў дзіўнае. «Ты не турбуйся, браце», — сказаў Стафан. «Што ўжо табе? Кінь. Усе хрысціяне». Гэта было так нечакана, што Алесь зразумеў. Стафан ні на хвіліну не сумняваецца ў тым, што яго чакае. Ён не ведаў толькі аднаго. Якраз калі ён ездзіў у Магілёў па лекара, Стафан глядзеў на Рагнеду, якая тупала па падлозе ўсё ў тых самых поршніках. І раптам паклікаў Кандрата. «Зачыні дзверы», — сказаў ён. Стафан ляжаў у чыстым пакоі на тым ложку, дзе слалі гасцям. Звычайна да госця, які пасля вячэры ўжо засынаў, прыходзілі спачатку Марта, а потым Яня і прыносілі апошнюю чарку крупніку. «Выпі, госцейка, апошнюю, ды і спі. Пакрыўдзь сябе, каб дому не крыўдзіць». Госць усміхаўся, выпіваў, цалаваў пані дому ў шчаку і засынаў з думкай, што дом трымаецца звычаю, што гэта харошы дом. Цяпер нехта павінен быў паднесці чарку і яму. Стафан адчуваў набліжэнне гэтай пані. Ці стане сілы ў адказ на яе пацалунак усміхнуцца? Трэба, каб хапіла. «Што ты, браце?» — спытаў Кандрат. «Абяцай, што ёй заўсёды будуць і поршні, і чаравікі, што іншым дзецям, то і ёй». «Крыўдзіш, Стафан», — сказаў Кандрат, — «на тым стаім. Ды ты кінь, ачуняеш?» «То ты, Кандратка, слухай, пабажыся, што ўсё забудзеш, калі ачуняю». «У імя Бога», — неахвотна сказаў Кандрат. «Калі ачуняю, я дарую ім», — сказаў Стафан. «Бацька ў яе будзе, а гэта галоўнае. Мы хрысціяне». Малая тупала па падлозе. Поршні на ножках былі, як вясёлка. «Але як памру, няма ім майго даравання». Рахманыя вочы Стафана сталі раптам такія, што Кандрат спалохаўся. «Таму што дзе ж праўда? Я нікога не зачапіў. Я ніколі не шчаміўся ў іхнія справы, трымаўся звычаю, а звычай забараняе забіваць у 5 аднаго. І атрымалася так, што для мяне адзін звычай, а для іх другі. І яны забілі мяне, хоць я нікуды не лез і ведаў, што мы людзі маленькія і павінны араць зямлю, і ў нас дзеці. Дык вось, калі памру, забі». «Хто?» — спакойна спытаў Кандрат. «Таркаела Тодар», — сказаў Стафан. «Скуль ведаеш?» Голас быў падобны, і Юлян сказаў «Тарка-ла», а потым стрэлы. «Добра», — буркнуў Кандрат. «Зраблю. Яшчэ хто?» Мне здалося, што я пазнаў вочы другога, але гэта проста, каб ведаў і сцярогся. Абяцай, што не будзеш забіваць, пакуль не ўпэўнішся. У імя Бога, хто? Здаецца, Крояр Канстантін. Чаму Алесю не сказаў? Кінь, браце. І так у яго ворагаў многа. Я ўсё зраблю, браце, сказаў Кандрат. А цяпер забудь. Стафан заплюшчыў вочы.
Няшчасці пачалі сыпацца як з меха. За некалькі месяцаў бацька, маці, сварка з Ярашам, ліст ад Кастуся, што ў Віктара рэзка пагоршылася здароўе, дзейнасць Кугі, смерць Юлляна Лапаты і зверскае збіццё Стафана. І ўрэшце, як апошняе, новае здарэнне ў Раўбічах, папрок Іллі Хаданскага, што пан Яраш не трымае слова. Разгневаны Раўбіч паклікаў дачку. Міхаліна сказала, што хоча вярнуць Хаданскаму слова. «Не будзе гэтага», — сказаў пан Яраш. «Ніколі, ні за што», Я кахаю Загорскага. — сказала Майка. Заўсёды буду кахаць. «Ён вораг». Вам магчыма. Да і тое не вам, а дурному гонару. Ён сябра вам, каханы мне, брат Францу. Ён ніколі не думаў шкодзіць вам, нягледзячы на незлічоныя абразы. Бо ён чалавек, а вы дваране, і не больш. Даю слова, ніколі не буду нічыёй жонкай, акрамя як яго. Усё аддам за яго. Ніколі не буду з ім жорсткая. Хай пакора, хай нават рабства, абы пакарацца яму. І ўсё. І на гэтым маё апошняе слова. Кароткая шыя пана Яраша набрыняла крывёю. «Убачым», — ціха сказаў ён. «Сілком пад вянец павяду. Гэта і маё апошняе слова». Вы можаце, вядома, зрабіць са мной усё. Але і я з сабою магу зрабіць усё. Я ведаю. Поп згодзіцца вянчаць, нават калі вы прыведзяце мяне ў ланцугах. Ён усім абавязаны вам, усім. І нават тым, што 20 год не служыць па новым абрадзе, прыкрываючыся словам «хвароба». Ён ведае, каму ён павінен дзякаваць. За тое, што за ім 100 разоў не прыйшлі, і ён не здох у салаўках на саломе. Ён не зрабіў граху, а вы не паддаліся, не паступіліся гонарам. І таму ён абвянчае. А сведкі, якія будуць бажыцца, што я ішла па сваёй ахвоце, таксама знойдуцца. Голас яе зазвінеў. Я не буду ганьбіць вас і крычаць у храме. І гэта будзе апошняя падзяка за тое, што вы мяне нарадзілі, і з гэтай прычыны цяпер забіваеце. Апошняя. Таму што адразу пасля вяселля я заб'ю гэтага вылюдка, сына вылюдка і шалёнай сцервы, а потым заб'ю сябе. «Як хочаш», — сказаў пан Яраш. Адразу пасля размовы ён загадаў прыставіць да пакояў Міхаліны верных людзей і сказаў Іллі Хаданскаму, што вяселле будзе праз 2 месяцы, у канцы кастрычніка, каб асталося тыдні 3 да Піліпаўкі. Да таго часу ён просіць графа Хаданскага не з'яўляцца. Пан Яраш усё ж шкадаваў дачку, хоць яна сама была вінавата, даўшы слова. Ён спадзяваўся, што за 2 месяцы яе возьме одум і разумеў, што прысутнасць Іллі прымусіць Міхаліну упарціцца. Ды і новы член сям'і раздражняў Раўбіча сваёй самаўпэўненай мордай. Запіску аб усім гэтым перадаў Алесю пляменнік нянькі Тэклі. Яны часам сустракаліся ў тым самым бярозавым гаі. Беды, крыўды і гнеў, несправядлівасць лёсу літаральна шматавалі яго. Вечар быў цёплы. Вогнішчы гарэлі за ракою, а ў рацэ адбівалася вячэрняя заранка, куды больш яркая і барвяная, чым на небе. Ля вогнішчаў. Там, відаць, начавалі жнеі, гучэў ціхі смех. Потым даляцела ціхая сумная песня. За рэчанькай забыстраю цымбалы б'юць, а там маю каханую за ручкі вядуць. Адзін вядзе за ручачку, другі за рукаў, трэці стаіць, сэрца баліць. Кахаў, ды не ўзяў.
І гэтая заранка, і безнадзейная глыбіня ракі, і галоўныя словы песні раптоўна ўразілі яго вострай адпаведнасцю з тым, што рабілася ў ягоным сэрцы. Алесь ведаў цяпер, што яму рабіць. Дарэмна ён дараваў. Заўтра ж ён пойдзе да Хаданскага і дасць яму поўху. Потым у зборні трэба дачакацца, пакуль пан Яраш і Франц будуць паасобку і зрабіць тое самае з імі. На адзін дзень прызначыць усе 3 двабоі. Будзе вельмі добра, калі Ілля загіне, а Франц зваліць яго. Тады Майка атрымае вызваленне, а крыўды ў яе на Алеся не будзе. І, магчыма, Раўбіч пашкадуе. Нашто ж мы кахаліся, нашто сады цвілі, нашто ж нашы пуціначкі травой зараслі? Другі з табой вянчаецца ў царкве залатой, а мне адно вянчанейка з сырою зямлёй. Раніцай, аднак, здарылася незразумелае і неверагоднае. Ён толькі на золку заснуў на якую гадзіну цяжкім кашмарным сном. Потым прачнуўся, успомніў учарашнія думкі, хацеў устаць і адчуў, што не можа. Гэта не была баязлівасць. Гэта было горшае. Абыякавасць. Успомніў Раўбіча і падумаў: усё роўна. Франца усё роўна. Паспрабаваў уявіць гуллівыя, нібы ў кацяняці, вочы і рудаватыя валасы Іллі і адчуў, і гэта усё роўна. Твар Майкі ўсплыў перад вачыма. Краёчак вуснаў, ясныя, як марская вада вочы. Зноў не адчуў нічога, акрамя абыякавасці. Няхай сабе ўсе яны робяць, як хочуць. Ён будзе спаць і думаць. А лепей бы і зусім не думаць. Мітусяцца ўсе, як мурашкі. Яму гэта зусім не цікава. Значна цікавей тое, што бачыў у сне і што зараз цягнецца ў яве. Гэта і ёсць ява. Бо ён ведаў, што ён жыў ва ўсе тыя часы. І зараз жыве. А тое, што вакол, нават Майка, гэта толькі непрыемны сон. Добра ведаў, што ён у спальні. Бачыў нават калоны і завесу, што калыхалася ад ветрыку. Але яму здавалася, што ён зноў бачыць гэта ў сне, дрэмлючы на нагах. Ён стаяў між узброеных людзей. Хто ў латах, кранутых іржою ад шматдзённай крыві, хто ў кальчугах, ад якіх тапырылася шырокая, тканая кветкамі і лістамі чартапалоху вопратка. Шугаў агонь. Фарбы былі такія яркія, якія яны ніколі не бываюць у жыцці. Чырвань плашчоў аж гарыць. Жаўцізна шчытоў, як золата і сонца. «Смерць, смерць, смерць!» крычалі вакол. Алесь і ўсе, хто побач з ім, бачылі вілы, доўбні і баявыя цапы натоўпу, што абкружаў іх. Зблытаныя валасы, магутныя, не цяперашнія сківіцы, жоўтыя, як мёд, і белыя, значна святлейшыя, чым цяпер, валасы, люты агонь у сініх вачах. Замак палаў перад ім зыркім шалёным агнём. Ляцелі іскры. Невядомая, ніколі нікім не ўбачаная каменная жаба кідала ў чорнае неба агністае крактавінне. А ён, Алесь, а можа і не ён, а нехта іншы, драмаў, стоячы на нагах, бо 4 дні ён і ўсе гэтыя людзі не спалі і 4 хвілін.
Яму было бадай што ўсё адно, што з ім і іншымі зробіць натоўп. Ён бачыў чалавека з разбітай галавою. Чалавек ляжаў наперадзе, сажні за 4 перад імі. «Патрусіце іхнія нівы сваім ячменем!» — крычаў нехта. «Смерць, смерць, смерць!» — роў натоўп. І перад сабою Алесь раптам убачыў смяротна п'янага чалавека, які трымаў пад пахай клетку зашалелым папугаем і, пагойдваючыся, мачыўся на галаву забітага. «Дык гэта ж Юр'ева ноч», — падумаў ён. «Як я там апынуўся? Чаму ўспамінаю нейкую невядомую мне дзяўчыну? Які ён цьмяны, гэты сон, што я сасніў. Нейкая загоршчына, якой не павінна яшчэ быць, нейкі чалавек супраць мядзведзя, нейкая дзяўчына. І вось яшчэ нехта схіляецца ў сне нада мною, страшэнна баліць галава, высокі стары, з хваляй карункаў на грудзях. Унуча, любы, што з табою? Які яшчэ унуча, калі ён мой прапраўнук? Якое права мае на мяне гэты стары? Зноў яркія колеры, больш жыццёвыя, чым жыццё. Невялікі строй людзей, сярод якіх ён. Клінам стаяць перад імі людзі ў беласнежных плашчах з крыжамі. Іх многа. Трохі меней, чым людзей на ягоным баку, але на самай справе куды болей. Адзін з крыжастых варты 5 на ягоным баку. Так было і так будзе, таму што на ягоных людзях раменныя шаломы, а на тых сталь, за якую нельга нават учапіцца. Воіны з ягонага боку спяваюць, і ён заўважае, як святлеюць іхнія вочы і дрыжаць ноздры. «Гай!» — крычыць нехта, нібы спявае, і яго падтрымлівае хор. І вось ён, невядомы сабе, але больш блізкі, чым ён сам, ляціць на кані насустрач кліну. А за ім са згэлкам, лямантам, рыканнем ляціць конная лава. Чырвоны туман у вачах. Галава працуе ясна і разлічана. Удар знізу, злева, справа. Зваліць канём таго. Стралу ў бабку беламу каню, хай падае. Гаспадар не ўстане. Удзерліся ў строй. Сэрца захлынаецца ад халоднай ярасці. Сячы! Нават прыемна, калі кроў свішча са шматлікіх ран на цела. Робіцца прыемна і прахалодна, як у дождж. Гэтаму і таму, і яшчэ вунь таму. Але чаму ў варожых вачах пад забралам жах? «Пана! Пана!» — лямантуе клін. Яны варочаюць коней. Яны ўцякаюць. «Алесь, хлопчык, ну што? Што?» «Мроя», — кажа нехта. «ява». Невядомая жанчына, якую ён ніколі не бачыў, але якую кахае, белая, з залацістымі валасамі, кажа: «Пакуль яны ходзяць па гэтай зямлі, я сплю з адным каханым. У той дзень, калі разаб'еш ты, з табою. У той дзень, калі яны, з крыгай лёду». І ўначы над шчапянымі стрэхамі вісіць ірваная камета. На хвіліну ён успамінае сябе, а потым наплывае змрок, млоснасць і адчай. Бацька, маці, Віктар, Стафан, людзі кугі. Які подлы свет! Я не хачу рабіць на яго. Я не хачу нават жыць для яго. Не хачу.
Не хачу. Алесь, Алесь, хлопчык. Ён ляжаў, нічога не разумеючы, акрамя жывых сноў. Не ў змозе паварушыць рукою ці нагою, не ў змозе не аддавацца гэтым снам, дзе як жывыя хадзілі крыжакі і вялізныя мядзведзі з кордамі зубамі, дзе людзі жылі ў сырых васьмігранных пакоях з вялікімі равучымі камінамі і ржавымі пожагамі, дзе на частаколах, як на лазні ў кагосьці, каго ён непрыемна сасніў, стырчэлі конскія чарапы. Ён ляжаў і сніў і хацеў толькі аднаго — заснуць так, каб не бачыць гэтых акон і заслоны і старэчага аблічча, што схілялася часам над ім. Праз 2 месяцы ў гэтым сне павінна было здарыцца нешта нясцерпна цяжкае. Алесь хацеў заснуць да таго часу так, каб ужо ніколі не ведаць, не даведацца, што гэта будзе. У дзікай зале, дзе на сценах бязгучна шалахцелі крылы і рукі ўздымаліся ў жэстах бласлаўлення і пагрозы, сядзела за вялізным дубовым сталом групка людзей. У галаве стала сядзеў, паклаўшы перад сабою шастапёр, стары Вежа. Насупраць драмаў сівы Вінцук Рамінскі, старэйшы брат таго Рамінскага, што пры Напалеоне кіраваў народнай вартай. Ля яго змрочна маўчалі стагадовыя Стах Барысевіч Кальчуга і Лук'ян Сіпайла. Пахмурна піпчыў люльку Янка Камар, брат павятовага маршалка ў тым самым 12-тым годзе і сябра Вежы па славутым сядзенні ў камяніцы над порахам. Адзін з тых нямногіх, што асталіся. Далей крэсліў нешта на паперы, трос белай галавою прадзед маладога Яноўскага з-пад Радугі, які на пасяджэнні ў Раўбічах хацеў памерці, баронячы скрыжаванне шляхоў на Гуту, Чарнігаў і Рэчыцу. Думаў, ашчаперыўшы галаву пальцамі, стары Вітахмовіч, самы стары з усіх прысутных, 120-гадовы чалавек 1739 года нараджэння. І ўрэшце між ім і Вежам сядзеў самы малады член зборні, супраць усіх правіл і па намаганні Вежы ўзяты ў гэта кола сакратаром і архівістам Юллян Радкевіч. Вежа патрабаваў і дабіўся свайго. Патрэбен быў адзін малодшы, бо ў большасці не хапала ўжо фізічных сіл, а Радкевіч быў бадай што адзін з найлепшых знаўцаў традыцый. Ішло пасяджэнне падспуднай рады старэйшых, славутай сівой рады Прыдняпроўя. Тых, што хавалі патрэбныя веды, таямніцы, зберагалі ў памяці звычаі і сачылі за генеалогіяй мясцовых людзей. Вежа здаўна быў галавою сівой рады, хоць і строіў з яе кепікі. Шчаўкунчыкі замшэлыя. Своеасаблівы гоцкі альманах. Дэбрэ з дзебраў. Рыцары маннай кашы і таркаванай морквы. Гэта былі яшчэ самыя мяккія з ягоных эпітэтаў. Але сёння Вежа, страшэнна схуднелы, глядзеў на рыцараў маннай кашы з трывогай. Маўчанне рабілася цяжкім. «Мроя», — глуха сказаў Янка Камар. Маўчанне. «Ява», — сказаў сівы аж да прозелені стары Вітахмовіч. «Памяць продкаў. Ён памрэ». Жоўчнае аблічча Юлляна Радкевіча было непарушнае. «Бадай, сапраўды ўсё», — сказаў Радкевіч Юллян. «Ён не хоча жыць. Колькі часу яе ў нас не было?
Вінцук Рамінскі падумаў. Нешта не памятаю. Ці не ў польскі раздзел, пані Вітахмовіч? Тады, сказаў той. Я чаму памятаю? Мне тады было 34, і я збіраўся другі раз ажаніцца. Розных нявест прапанавалі. Адна была сястра пана Юрася Жукоўскага. Пан Юрась захварэў у 73-м пры Кацярыне. Пачаў сніць нанава жыццё. Але не кавалкамі з розных часоў, а нібы адной плынню. Сніў, як рабілі запасы ў пушчы, як білі аленяў і зуброў, як салілі, як потым ішла раць на крутыя горы біць татар, дасніў да сярэдзіны бою і памёр. Нічога нельга было зрабіць. Падумаў. Яшчэ раней, гады за 4-5, захварэлі Аляхновіч Спіса і Янук Корста, стрыечны брат прапрадзеда гэтага шчанюка Юлляна. Вітахмовіч помніў спрэчку аб тым, ці прымаць Радкевіча, але начыста забыў, а можа, зрабіў выгляд, што гэты шчанюк сядзіць зараз між іх. Юллян усміхнуўся сам сабе. Спіса памёр, сказаў Вітахмовіч, а Корста выжыў. Хоць па прозвішчы мяркуючы, памерці б Корсце. Але тут ужо як хто, так што ты, Данііл, не думай занадта. Забубнеў. Хвароба, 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 такая ўжо хвароба. Нешта не чуе, каб гэтай хваробай нехта, акрамя нас, хварэў. Лук'ян Сіпайла сказаў. Рада, памятаеце, меркавала, што і ў Акіма, вашага бацькі, былі зачаткі. Рада адмовілася ад гэтай думкі, сказаў Барысевіч Кальчуга. Вежа сплёў пальцы. Чорт, сказаў ён, уражлівасць дурная. Ідыёцкая дурная уражлівасць. І такія страшныя для маладога падзеі. Сілы саслабелі, сказаў камар. Абыякавасць. Несвядома спрабуе адысці ад нясцерпнага свету, сказаў Радкевіч Юллян. Што ж рабіць? Спытаў дзед. Я ведаю, калісьці пры першых адзнаках у манастыр ішлі. Спакой, праца. Але тады манастыр быў крэпасцю. Манахі межы баранілі, подступы да гарадоў. А цяпер Загорскі ды ў манастыр. Што ж рабіць, сівая рада? Царкву кінь, сказаў Юллян. Хіба яна справілася хоць з адной справаю, што ёй даручылі? З дабром, любоўю, мараллю? Ды можа абыдзецца, сказаў Вінцук Рамінскі. Не, сказаў Сіпайла. Стома смерць. Ідзі вышэй сіл сваіх і станеш жыць доўга. Трэба, каб ён ніколі больш не стамляўся. Супакоіць яго трэба. Спакой. Усе маўчалі. Потым Вежа нясмела сказаў. То што, неба? Відаць, сказаў Барысевіч Кальчуга. Больш нічога не зробіш. Дзе? Спытаў Сіпайла. Вежа кашлянуў. Храм сонца. Юллян падумаў. Бадай праўда, самае высокае, самае блізкае да неба месца. Даўжэй за ўсё наваколле бачыць сонца. Музыка, трубы гэтыя не пашкодзяць.
А што яны пашкодзяць, сказаў вежа. На ўсходзе сонца радасны спеў, на захадзе сумны. Урэшце, як камар скажа. Усе глядзелі на змрочнага янку камара, галоўнага чалавека ў той справе, што яны збіраліся рабіць. «Узгорак стромы», — сказаў камар. «Макуша голая. Неба будзе колькі хочаш. Мала чалавек яго бачыць, як не раўнуючы свіння, а тут залічаныя дні на ўсё жыццё. Хай будзе так. Толькі ў парк не пускайце нікога, нават самых блізкіх. Яму цяпер нельга бачыць людзей». Ён ляжаў перад імі голы і не саромеўся гэтага. Яму было ўсё адно. Толькі крыху непрыемна, што ўсе вокны адчынены, заслоны зняты, і свежы ветрык вее на голае цела. Халаднавата было, і гэта перашкаджала прачнуцца ад сну, у якім былі дзед, Міхаліна і іншыя. Зноў пачаць жыць, бачыць пажары, патокі крыві ў вежных рыштоках, чуць гукі сечы, стогны сталі і выгукі. Толькі што яго з гадзіну парылі ў самай гарачай пары, хвасталі венікамі і аблівалі мятнай вадою. Потым яшчэ з гадзіну мылі ў прахалодным басейне. Ён страшэнна змёрз. І вось цяпер, не адчуваючы нічога акрамя холаду, ён ляжаў на мяккай посцілцы. Янка камар сядзеў ля яго і дзіўна нейкімі дробнымі рухамі трох пальцаў гладзіў ягоную галаву. Ад гэтых дотыкаў хіліла ў дзівосную свежую дрымоту, злёгку паколвала ў каранях валасоў. Славуты майстра камар распачынаў сваю справу. Рэдкую, невытлумачальную справу. Тую, якой не ведаў ніхто ў загорскім наваколлі, толькі ён ды два ягоныя вучні. Вучні і слугі стаялі побач, а камар гладзіў і гладзіў галаву, глядзеў і глядзеў у Алесевы вочы. І ад гэтага рабілася трохі лягчэй. І ўрэшце камар загаварыў. Нават не загаварыў, а нібы заспяваў журліва тонкім рэчытатывам. «Глядзі, глядзі на свет, глядзі, любы хлопча, на свет, глядзі, глядзі, неба над табою, шмат, шмат неба, сіняга, сіняга неба, аблокі плывуць, як караблі, нясуць, нясуць душу над зямлёю, нясуць. Зямля ўнізе вялікая, зямля ўнізе цёплая, зямля ўнізе добрая, і неба над зямлёй вялікае, і неба над зямлёй цёплае, і неба над зямлёй добрае, і аблокі між небам і зямлёй. Ты ў аблоках, аблокі ў табе, сіняе, сіняе неба, белыя-белыя аблокі, чыстая, чыстая зямля. Нельга не быць шчаслівым, нельга, нельга. Паглядзі, пераканайся, што ты шчаслівы». Алесь нібы праз песню адчуваў дотыкі ўпэўненых, моцных і клапатліва асцярожных рук да свайго цела. Двое слуг займаліся нагамі, два вучні грудной клеткай, рукамі і плячыма. Яны перабіралі кожны мускул цела. «Ты здаровы, ты свабодны. Вецер абвейвае ўсё цела. Неба глядзіць у вокны, неба, неба». Голас спяваў так з гадзіну. Упэўненыя рукі за гэты час перабралі не толькі кожны мускул, а, здавалася, кожную сувязку,
кожны сасуд і нерв, кожную жылку. І разам з гэтымі рухамі наліваліся аднекуль у цела дзіўнае заспакаенне, раўнавага і мірная сіла. Яго зноў аблілі вадою. І зноў рукі, і зноў рэчытатыў камара і вочы, якія бачаць цябе да дна. Заспявалі над ім галасы. Ён не разумеў слоў, але мелодыя простая, прывабная і чаруючая, з перападамі ад высокіх гукаў да нізкіх, нібы ўладна адрывала яго ад звыклага і звычайнага, ад свету, дзе ўладарыла салдатня, дзе чужыя людзі, так непадобныя да людзей, рабілі з людзьмі, што хацелі, дзе на гасцінцах гучаў крык «Куга!», дзе чужынцы духу шматавалі ўсё маладое, здаровае, чыстае. Ляжы, ляжы, ляжы нагі пад нагім небам. Холодна, укрыйся, горача, расхініся. Не ўставай, не ўставай. Над табою неба, неба, неба. Ачысціся. Засяродься на простым, простым, простым. Яны не падмануць, не падмануць, не падмануць. Ён страціў на хвіліну прытомнасць, а калі ачуняў ад ачышчальнага сну, адчуў, што яго нясуць, відаць, на насілках і над галавою, бо ён не бачыў тых, што неслі. Ён проста нібы плыў між небам і зямлёй, твар у твар з сонцам і небам. І недзе за ім срэбна і звонка, нібы з жарала крыніцы, нібы з жураўлінага горла спявала труба. Мяккая посцілка была пад ім. Холодная прасціна ляжала ў нагах. Ложа стаяла пасярэдзіне альтанкі. Людзі прынеслі яго сюды і пакінулі аднаго, нагога, сам насам з небам. Вакол былі ружова-аранжавыя калоны, узнесеныя ў неба. Ён нічога не бачыў, акрамя іх і неба. Ён быў вышэй за ўсё, і ўсё астатняе, што вакол, было пад ім. Пад столлю храма сонца былі срэбныя трубы, і гэта трохі нагадвала арган. А за калонамі было неба і сонца, што хілілася ніжэй і ніжэй. Так ён і ляжаў. Прыходзіў час, і верхняя дошка каменнага куба побач з ложкам спускалася ўніз бы ў студню, а потым зноў сплывала, і на ёй быў збан з халоднай вадою. Збан з порыстай гліны, увесь сцюдзёны і спатнелы, а побач з ім яблыкі, вінаград, сыр і цёплы хлеб і кавалкі сіняга лёду. Першыя дні ён толькі піў ваду і часам браў лёд і прыкладаў да галавы і вадзіў ім па грудзях і руках. Ва ўсім гэтым, што вакол, была вялікая чысціня і адлучанасць. І ён нібы плыў на сваім ложы насустрач аблокам. Між небам і зямлёй, як на паветраным караблі. Сядала макавая кветка сонца, халаднела. Срэбныя трубы пачыналі звінець. Ціха-ціха, нібы ў іх лілася крыштальная і звонкая вада. І сумна-сумна, нібы сама зямля развітвалася з сонцам. Ён амаль не ўставаў, толькі ў гарачыню абліваўся вадой. Ніхто не прыходзіў да яго, людзей не было. Ён не ўспамінаў і не думаў. Уначы, прыемна халаднеючы пад прасціной, ён чуў праз дрымоту крыкі соў. Глядзеў у неба, бачыў, як каціліся з яго зоры. Прыходзіў дзень, трубы пачыналі награвацца і звінець радасна. І яму,
які саграваўся разам з імі, пачало праз некалькі дзён здавацца, што гэта ў ім самім звініць цеплыня і вецер і тое, што вярталася аднекуль, поўнячы свежае цела. Ізноў крычалі совы, ізноў радасна ляцеў сіні зімародак да далёкай ракі. Купаўся ў сонцы, і ўсё гэта было не даўжэй за хвіліну, чаргаванне начных жахаў і цёплага дня, зор і блакітнага неба. Усяго, з чым ён быў сам-насам. А калі ён уставаў, бачыў злева Дняпро і парк, у якім не было будынкаў, а справа дзікі парк і яр, дзе тады Гелена. Не, ён не думаў пра яе і наогул пра людзей. Людзей не было зусім. Былі там проста вытокі жараліцы, выйсце вод, выйсце крыніц. Так ішлі дні, уначы падалі зоркі. Дзве з іх яны калісьці назвалі сваімі імёнамі. Якія? Ці не ўсё адно? Не трэба было думаць пра гэта, калі кожны дзень ён уздымаўся пад лятучыя аблокі, прасякнутыя блакітам і гарачым святлом. Так мінула 2 тыдні. Ява адступала. Яна з'яўлялася ўсё радзей, таму што былі неба, аблокі і сонца. І яшчэ вецер і адзін раз уначы навальніца з маланкамі. Свет расколваўся навокал, і Алесь ляжаў нібы ў шатры са сляпучых бліскавіц, схаладнелы ад незразумелага захаплення. Потым пачало часам прыходзіць узбуджэнне і яшчэ, нібы праявы, думкі аб жыцці. Спачатку яны былі непрыемныя, а потым сталі нават саграваць, бо вакол былі зоры і аблокі. І галоўнае неба. Ён ужо еў. Ён ляжаў і думаў пра ўсё на свеце. Прыйшла раптам у адзін з дзён пяшчотная туга па кімсьці. І з вострым пранікненнем у праўду ён зразумеў, што няма шчасця ў тым, калі толькі цябе кахаюць. Кахаць. Вось што было шчасце. І гэта не толькі з жанчынамі. Гэта і ў любові да людзей. Шчасце было аддаваць. Усё аддаваць жанчыне сонцу і ўсім незлічоным чалавечым сусветам, якія жылі і рухаліся вакол. Праявы жыцця наплывалі аднекуль усё часцей. Чырвоная ад промняў захаду дзічка, туман, што збягае з зямлі, і паўсюль белыя, белыя, белыя коні. Бацька прыкладае да вуснаў рог, сіняе павуцінне ў паветры, тромб на сляпучым пяску арэны, вочы маці, што усміхаюцца яму. Кастусь і ён на кані над стромай, каласы пад сярпом на камені, кроер, што ўзносіць карбач, чорныя вішні на падвоканні мансарды, крынічка варушыць пясок, твары кагутоў, аблічча Стафана, галіна дуба, працягнутая між зор, салаўіны пошчак, і зноў Кастусь, і майчына рука, што паказвае на зоры. Зямля, зямля, зямля. Аднойчы ўначы ўсё гэта лінула на яго з такой сілай, што ён закалаціўся ад жалю па страчаным часе і ад прагі дзейнасці. Зоры, ява. Што яму да таго, што недзе ў клетках мозга зберагалася цёмная, атавістычная памяць, што ён сніў днямі і начамі і нібы ўспамінаў пажар юр'евай ночы і чалавека, які мачыўся на галаву забітага. Вось тут, зараз,
Побач з ім такое рабілі кожны дзень і кожную гадзіну, не з ценямі, якія адышлі і не вернуцца іначай як у сне, а з жывымі, сучаснымі, сапраўднымі, з братамі, паплечнікамі, сёстрамі, роднымі па крыві людзьмі. Ён не мог больш ляжаць вось так. Досыць. Мінула 3 тыдні. 3 тыдні нібы выкінуты з жыцця. Была ноч. Ён паспрабаваў устаць, але не здолеў. Праваліўся ў кароткі і моцны сон. Была ўсё тая самая ноч, але з цёмнай зямлі, вакол узнесенай у неба альтанкі і наколькі магло ахапіць вока, цягнуліся ўздзетыя ў маленні рукі. Яны цягнуліся бліжэй і бліжэй. І вышэй, нібы на кожную расціснутую далонь павінна была легчы свая, толькі ёй адной прызначаная зорка. Глухі гул далятаў адусюль, нібы нябачныя людзі наракалі і задыхаліся пад зямлёй. Глухі тужлівы гоман, нібы лямантавала зямля. Рукі цягнуліся вышэй і вышэй. Крычала зямля. Ён прачнуўся і ўбачыў край узыходзячага сонца. Сонца пералівалася і гуляла над шатамі дрэў. Але голас бязмежнага гора яшчэ ляцеў ад зямлі. І тады ён зрабіў намаганне і устаў. Устаў насустрач сонцу і, захінуўшыся ў прасціну, пайшоў з альтанкі. Спявалі птушкі, ён ішоў, і крокі рабіліся мацнейшыя і мацнейшыя. Ля алеі насустрач Алесю бег Кірдун. «Паніч Алеська! Паніч Алеська!» і кінуўся яму на грудзі. «Божа ж мой! А як жа я чакаў! Кожную раніцу, калі гэта, думаю, тая хвароба адпусціць, не пускалі мяне, нікога не пускалі. Нават ад Міхалінкі чалавека не пусцілі». Алесь абняў гэтага першага чалавека са зноў здабытага свету. «Ну, кінь, халямоне, бачыш, усё добра, жывы?» Прагна спытаў. «Што там новага?» Кірдун зразумеў па гэтым пытанні, што з хваробай усё скончана. Трэба было, каб устаў. Прыбягаў хлапец ад Міхаліны. Вяселле скора. Падганяе пан Яраш». Алесь адчуў, як сабралася пад скурай пасвяжэлае цела. Вочы звузіліся жорстка. «Я сказаў, што хворыя. Яе не пушчаюць. Бегчы хацела», — захлынаўся халява. «Яшчэ што?» — сурова спытаў Алесь. «Лухта, паніч. За гэты час некаторыя нават не паслалі спытаць, як з вамі. Стары пан пасмейваецца, кажа, байкот, вось як. Увесь заходні попуст наваколля, Таркайлы, ды Браніборскі, ды іншыя. Хаданскі крычаў, стары Мікіта. Выдыхае, старое кубло. Чаго чакаеце, малодшыя? Хутка і вежу здыхаць. Ганіце яго, пакуль тая справа з камітэта ды адусюль. Чырвань з гэтых чырвоных пусціць трэба. Добра, што на зборні большасць малодшых паўсталі на іх. Пана Кастуся Кроера Юллян Радкевіч за дзверы выкінуў. Дуэля была да першай крыві». «Забілі некага?» — спытаў Алесь. «Падрапіны ў абодвух». «Ну, байкот гэта лухта», — спяшаўся Алесь. «Яшчэ што? Куга зрабіла аблаву на чорнага войну. Забілі?» Выслізнуў. А потым прыйшоў ліст з пагрозаю ад Кугі Юлляну Радкевічу. За што? А д'ябал яго ведае. Кірдун раптам стаў. «Панічыку, сакрэт».
Нешта такое было ў ягоным голасе, што Алесь таксама спыніўся. Думаю, кроер са злосці прыслаў. Са злосці на Юляна. Толькі маўчыце. Не жартуй, сурова сказаў Алесь. Чаму думаеш? А каму Юлян калі зашкодзіў? І потым, памятаеце, Таркайла казаў, што людзі кугі перапынілі лёкае ягонага Пятра і далі папярэджанне. Ну, Пятро нічога не ведае, шэптам сказаў Кірдун. Я нібы выпадкова загаварыў з ім. Ніхто яго не перапыняў. Нічога ён Пятро не перадаваў. Алесь аслупянеў. Таркайлы? Яны, пане Алесь, проста сказаў Кірдун. Алесь пайшоў, амаль пабег газонам. Белая прасціна лунала ў паветры. Наконт кроера кіне думаць. Доказу няма. Хоць і падобна на яго, а Таркайлы маеш рацыю. Чырвань кінулася яму ў шчокі, вочы блішчэлі. Рыхтуйся, Халімон. Мы ім тут зараз дубоў наломім. Стары вежа яшчэ здалёк пачуў гоман і зразумеў. Абышлося. І ўсё ж ён звыкла стрымаўся і не выявіў сваіх пачуццяў. Паглыбіўся ў кнігу, а потым кінуў на Алеся такі позірк, нібы нічога і не здарылася. Нібы толькі гадзіну назад яны разышліся. Чаго гэта крык і шум вялікі, рэчы многія ва ўсіх баярах? Алесь расказаў. Ну і што думаеш рабіць? Украду. Ты, братачка, раней, чым красці, хоць апраніся. Як ты жаніхацца паедзеш такім Хрыстом? Тут табе не Палесціна і не Эмаус. І усміхнуўся. Даль Бога чуняў. Бач ты, як адразу да дзейнасці яго павяло. Ідзеш на шлюб, як на злом галавы. Ну, гэта ўсюды так. А яшчэ што? Таркайлу трэба правучыць. Як? Іранічна спытаў дзед. Двабой. З ім? Па-першае, гэта ўжо не двабой, а трыбой. Іх жа двое. А па-другое, не пойдзе ён з табою біцца. Ён гандляр, хоць і дваранін. Трэба, каб і сленьеў ведаў. Нашто? І так яму з намі клопату. Рускія людзі блізка бяруць да сэрца чужыя беды, а яму іх хапала і сваіх. Яшчэ з часоў мяцяжу. У справу з Таркайлам старога не цягні, падумаў. Затым сказаў. На Таркайлу нельга глядзець, як на роўнага. Загадай, каб запрэглі коней. Упершыню за ўвесь час дзед пераапрануўся ў парадную вопратку. Сядзеў побач з унукам велічны і строгі. Маўчаў усю дарогу да дома Таркайлаў. Калі фурманка спынілася, сказаў Алесю. Чакай мяне тут. Пайшоў у дом. На парозе паспрабавала была ўтрымаць Сабіна. Брата няма дома, толькі панскі брат. Ён мне і патрэбен. Адсунуў дзяўчыну. Ты не мяшайся ў дарослыя справы, малое курча. І прайшоў паўз яе. Ведаў, колькі непрыемнасцей зазнаў з ёю Алесь і не шкадаваў, што абразіў. Ішоў і думаў, успамінаючы нянавісць у дзявочым голасе. Бач, выжлачка, вось і рабі такім добрае. Тодар Таркайла ўбачыў вежу і разгубіўся. Па сполаху ў вачах вежа упэўніўся. Ён. То як панавы справы? Якія?
— спытаў Таркайла. Пан ведае, якія. Не мне іх яму нагадваць. Я, прабачце, не разумею. Дарма. А манастыр, пан Тодар, помніць? Даль бог жа, не. Да, кінуў вежа. Не будзем траціць часу. І ты ведаеш усё, і я. Не мне гэта ўсё ўдакладняць. І не мне, вядома, на цябе даносіць, пэцкаць святы звычай ракі. Але папярэджваю, Тодар, каб ведаў, на што ўздымаеш руку. Мой Алесь, крыўдзіць яго і цару не дам, а табе і пагатоў. Вы забываецеся, я не. А вось ты забыўся. Ты ніколі не думаў, чаму твае вексалі Платон рыла ў зведкі на спагнанне не падае? А дарма. Падумай. Вексалі тыя ў мяне. Не хацеў я ганьбы чалавеку адной зямлі, двараніну. Трэба табе прыйсці, да каго ўжо сам ведаеш, і прасіць дазволу «Тире mon épingle du jeu». Я не разумею. Кінь, кінь, кажу, усё разумееш. З тваім розумам не ў палітыку лезці, з тваім розумам толькі ў гароху сядзець. І іншым скажы, вежа іх таксама ведае і не злітуецца. А таму, калі яшчэ нехта ў загорскім наваколлі хоць раз кугакне, я цябе жабраваць пушчу. Памаўчаў. І гэта яшчэ не ўсё. На месцы манастыра попел. Будзе ён і на месцы вашых дамоў, колькі іх не ёсць. Цярпеў я. Дарма трываў. Больш не буду. На тым бывай. Коні беглі мерна. Стары маўчаў. І толькі ля павароткі на вежу раптам пачаў гаварыць нібы сам сабе. Лесін казаў, што трэба заўсёды выбіраць левую руку або імкненні, а не правую або даброты. Вось ты і кіраваўся б гэтым. Ды хіба вас пераканаеш хоць якой мудрасцю? І нелагічна раззлаваўся. А ты, лабідуда, хіба ў нас такія былі? Я б зараз на разведку паехаў. Pour préparer et sonder le terrain, et pour que cette visite ne présente pas le caractère peu satisfaisant de la première. Для падрыхтоўкі і зандавання глебы і дзеля таго, каб гэты візіт не быў такі самы малазадавальняючы, як першы. Сціснуў кій. Я браў бичаву дачку, жывою звёз. Павянчаўся. Царква мая, у мілым. Гэтага смярдзючага племя, папоў, бліжэй, чым на 7 вёрст не цярплю. Але на такі выпадак нічога.